так буду стартовать недолго. Вітаю. Добрый дзень. Зараз пачынаем. Літаральна яшчэ крыху я паведамленне яшчэ ў Твітары не напісаў. Вітаю, яскравы гаспадар. Зараз пачнём. Давай хоць трохі галоўнае меню, хоць якія гукі няхай будуць на стрыме, а то я хуценька адпраўляю у Тьют. Тьют, ну там, потому што стрым пачаўся, я нешта яго падзабыў зрабіць. Добрый дзень, добрыя раніцы, добрага у каго працоўнага, у каго непрацоўнага дня. У мяне ён сёння не працоўны. Сёння можам сядзець хоць колькі насамрэч. Пасядзім 3 гадзінкі, а там паглядзім. Вітаю, Рэгана. Толькі напісаў у Тьют, я трошкі са спазненнем, нешта... Ну, так, я сам сабе зайздрошчу час ад часу. Это нормально. Ну, афіцыйны празднік Пасха і, карацей, панядзелак выходны ў Польшчы. Ну, вось, дзесьці яшчэ і увогуле і пятніца была выходная. Так, добренька. Што мы, давайте падсумаванне, як звычайна. Падсумаванне прыкладна падзей, і каб вы разумелі, куды мы запускаемся і што мы будзем працягваць, таму што, як звычайна, я гульню пачынаю, і там пачнуцца падзеі, і выглядае, што я літаральна ў хвіліне ад падзей нейкіх, якія адбудуцца. Мы гуляем зараз у гэты пэўны момант за сагу Андерсон, і яна адправілася ў дом престарэлых Вальхалу. У доме Вальхала ёсць нюанс. Скажем так, нагадваю, мы знаходзімся у месцы, скажем так, дзе наслаиваюцца прыдумкі і рэальнасць. І там, карацей, наслаілася на гэтую штуку, на гэты дом престарэлых, наслаіўся хоррор по тыпу штосьці дрэннае адбываецца ў гэтым месцы. Пры гэтым мы адправіліся ў яго дзеля двух дзядоў. Забыўся, як іх Тор і Одзін Андерсаны. Яны, па ідэе, яны былыя рокеры, два чэла, і яны не з'яўляюцца ніякімі родзічамі сагі Андерсон, але ў гэтай рэальнасці яны быццам бы з'яўляюцца. І сага як бы падыгрывае проста гэтай сітуацыі, таму што яны могуць ведаць карысную ёй інфармацыю. Аднаго з дзядоў ужо скралі і, хутчэй за ўсё, адвязлі ў цэнтр адпачынку. Вось. Валькірый. Там мы бачылі толькі адную. Ну, карацей, вось, мы зараз адпраўляемся далей, мы зараз ужо ў гэтым цэнтры, усё як бы нармальна. Адзін скрымер быў, толькі жанчына дзіўная, старушка там стаяла, ось, просто так выпадкова каля акна. Вось, у астатнім як бы ўсё дом як бы престарэлых выглядае нармальна. Але вось зараз, мне падаецца, дзесьці мы літаральна у кроку ад таго, каб усё нешта пайшло не так нахрен. Сонейка заходзіць, зараз якраз пачынаецца ноч, і цені вылазяць.
Там звичайний дом престарілих, нічого надзвичайного. Все в порядку, як бачите. Я думаю... Так, інвентар. Перепровірити інвентар перед тим, як ісці, тому що у нас може не бути його доволі довго. Ёсць стрэлы яшчэ для арбалета, але у нас набояў не той каб шмат. У прынцыпе, у астатнім сітуацыя выглядае няблага. Нам бы пакідацца фальшфееры, я, по-моему, некаторыя знішчыў просто, таму што у мяне іх занадта да халеры гэтых фальшфеераў. Мне больш актыўна патрэбна карыстацца тым, што кідаецца. Добра. У прынцыпе, хопіць. Оп, ти поза. Я баг ловил. Дед крацей сидів на стулі і казав у радіо. Тільки, на жаль, зараз він трошки зламався. Шкода деда. Так. Что у нас не огледжено? Тут зачинено. Там еще отчинено, мы это все проверили. Треба спускаться вниз и отправиться. А можем на третий поверх отправиться, не? Давайте третий. Третий поверх я, по-моему, не проверял. Давайте просто пойдем на его и проверим. Опа. Покой письменника. Ох, блин. Анти? Покой, Аті. Аті сказав, по типу, проход туди заборонений для усіх, для вашої же безпеки. А гэта тут літаральна пакой пісьменніка, пакой 306. Імя не стаіць насупраць яго. Але мы же ведаем, што адсутнасць гэта не значыць, што там чагосьці не было. Містер Скрэч можа пакідаць і так не такое, правильно? Мэнди Мэй. Это вось яна там вяжа унізе. У Мэнди Мэй просто так у скриночці набої були. Просто так. Нічого надзвичайного. Тут ключ потрібний, яких у мене нема. Гейл. Это хто у нас? Кто дед? Унізе. Так, а это хто? Норман. Я ім'я дрен запам'ятаю. Мы, может быть, уже строкали этих усіх. Опа, книги. Загадки скрозь гады. 200 тизеров и розных бла-бла-бла. Нотатка для сябе. Схаваць гэта з невялічкай загадкай, як гэта. Лепей за любы іншы замок. Як гэта падкрэслена тут. Загадка літаральна тут. Як трапіць на other side, то бо... other side. Добра. Не по типу на іншы бок, а отары гэта жывёлка. Так. 250 іншых гэтых отары, я забыўся, як яны куніцы там, альбо хто. Выдры? Выдры. Мне падказваюць, што выдры. 250 выдр... Ну... іншых каламбураў гэтага сусвета, каб ваши размовы плылі. Цытры. Яны цытры. Добра. Добрый дзень, вітаю. Вітаю, Мета Егорый. У чым загадка-то? 200? Не ведаю. Штосьці ён схаваў з загадкай невялічкай. Цытры? Гэта ўсё ж такі выдры было, так? Сінтія. І зноў ключа не хапае. Давайте я для сябе трошки цішэй зраблю. Так, ну все нормально по гуку, падаецца для вас у парадку, для мяне толькі трошки заглосна.
А то, коли вона сказала мені, блін, аж у уші ударило. Добре, ідем тады. У нас атрымліваецца, унізе ёсць праход у суседнія... Ну, карацей, унізе ёсць праход у пакой, гэты, цэнтр адпачынку. Усё? Дзе ўсё? А, вось. Усё. Усё яшчэ нармальна выглядае. Я здзіўлены, што месца нармальна выглядае. Я думаю, я спушчуся і нешта ўжо пачнецца. А, вось он Норман. Это яго загадкі. Добра. Весела у вас тут. Так, а ці ўжо ўнізе няма? Ён там наверсе старажыць пакой пісьменніка. Ну, давайте конфронтацию с ей, каратей. Скажем, что мы ведаем, что Тор находится у центра отпочинку. Tor's in the wellness center, isn't he? No, he's... Well, yes, but you really shouldn't go in there right now. I'm gonna need you to unlock the door. This is FBI business. It's just... There's some things that, Yes, okay. I'll let you in. Thank you, Rose. Ну, идем. Идем в этот центр адпачынку. Так, перед тым, як мы глыбока туды зойдзем, давайте нашу справу трошки падсумуем. Малюнак. Так, мы ўжо размаўлялі з розумам нашага аднаго з дзедаў. Это гісторыя. Усё яшчэ няма. Ды прыткнуць. Браты Андерсены. Цэнтр адпачынку. Odin said Thor needs help. But from what? Тору патрэбна дапамога невядома ад чаго. Магчыма версія, што Тора робяць забраным, то бок хадзячым гэтым трупам. У нас ёсць яшчэ нейкія факты. Не халеры, вось толькі кавалак гісторыі, які у нас чамусьці няма куды прыткнуць. Сказано, што на потым. Watch out for puddles. You can hurt yourself in the dark. Right. Thanks. That Чаму lady is вода? a walking red flag. Глядзіце, на падлозе штосьці разліта вады. Яна кажа, сказала, што сачыце. Сачы по типу за... Ну, можна наступіць у лужу і паслізнуцца. У цемры можна сябе нашкодзіць. Ну, пра цемру мы ведаем. Вітаю, Руді. А вось он цэнтр адпачынку. Я магу не заходзіць у яго адразу, а пайсці ў бок. Чы ўсё не, у мяне няма болтарэза. Добра. Адразу ёсць план. Трохі мапу вывучым. Гэта выхад, праз якім паспрабавалі. Прыёмная. Ёсць нейкі азначаны камп'ютар. Тут. Ну, трэба даглядаць, карацей. На жаль, у сагі няма здольнасці Алана Вейка, якую мы яму ўзялі, бачыць усё карыснае на мапе. Ну, калі ты пакой адчыняеш, і адразу табе ўсё там адзначаецца нават на неадкрытых тэрыторыях. Dark. Empty. Be ready, Saga. Цёмна і жудасна. Добра? Як звычайна. Я не магу... Я не магу туды зайсці, так? Там увогуле уваход... Уваход ёсць толькі, калі я, можа, уключу штосьці тут. Я туды не магу трапіць. Туалет. Аптэчка. А, і аптэчка зараз вельмі не своечасовая, яна займае месца, якое нам патрэбна. Hello? Thor? It's Saga Anderson. Так. Налево зачынена, адразу чамусьці адзначыла.
Можна, ну, карацей, все гэты дзверы праверыць. А здаецца, Вальгалла не супер назва для пансіяната крэатыўна, але лепей які сасновы гай. Ну, яны ж рокеры, ну, які мы ім сасновы гай, а? Вальгалла. Тым больш, што для дзядоў зроблены, блін, яшчэ і тут будзе, так? Не, дзякую Богу. Ні халеры тут няма. Тым больш, што для чэлаў, якія гралі ў гурце, якія называюцца старыя богі Асгарда. Так, Тор. Ты там? Оу, окей. Што тут надпіс? He's hurt pretty bad, Бінты. but he tore off his bandages. Why? Могу просто прочитать. А, ось. Tor was here. Док, Роза і Мі. Роза і я знайшлі містера Андерсона вырубленага на падлозе тэлефонам. Пашкоджана рука, абгарэла рука і парэз на брыве. Ну, не на брыве, краці, на галаве просто. Быў абсалютна беспрытомны, таму я прынёс яго сюды. Ён дзіўна сябе паводзіў увесь тыдзень. Калі ласка, прасачы. Ён VIP. ВБ. Хто такі ВБ? Дайце-ка. Браты, гэтыя самыя культысты спрабавалі сабе здабыць вось гэтых двух хлопцаў, то бок Тора і Одзіна сабе ў культ. Вельмі спрабавалі, вельмі доўга. Можа быць, гэта самае. Сам цэнтр рэабілітацыйны неяк працуе з культыстамі разам. Так. Think. Так, ён быў дзесьці. І робіць ім зараз. Свежая кроў. І яго ложка, яно пустое. Тут больше няма нічога такого. Нейкі документ пропусціў. Сторонка? Так. Сторонка. Нет. Давайте я лепей зачитаю, бо... Блин, еще не то натискаю. Браты Вайлдберрис. Так. Тор Андерсон меў маланку ў сваіх венах. Гэта быў рок-н-рол. Гэтая дзяўчынка Вівер наклала на яго заклён. Ён зробіць усё, што яна скажа. Тор гэта заслугоўвае. Тор жадае гэтага. Яна жадала песню, падарунак. Яму патрэбна было атрымаць яго для яе. Пасля гэтага было занадта позна. Тор размахнуўся сваім молатам у фрустрацыі. Як гэта? Спарк забыўся. Ну, карацей, іскра знікла. Цёмная вадкасць запаўніла яго розум. Дрэннае падарожжа. Тор змагаўся з ім, ён быў моцным. Ён ніколі не стане забраным, але цемра ўсё яшчэ можа яго патапіць. Зараз, гледзячы, ну, я сачу зараз там, дзе было, ну, там, дзе перапісаны кавалкі, гісторыя па тыпу містерам Скрачам, гэта выглядае так, быццам бы Алан рэальна спрабуе выратаваць Тора і Одзіна. То бок, ну, Алан і ёсць містер Скрэч. Блін, ну, 100% містер Скрэч гэта Алан. Ну, як бы, яно вельмі відавочна з самага пачатку, але сэнс у тым, што гэта не нейкая версія іншая Алана, а гэта вось Алан. Тору патрэбна было кагосьці папярэдзіць. Гэта ўсё зноў здаралася. Том вярнуўся. Ён вяртаўся. Том Зейн? Окей. Ён вяртаўся. Тому будзе патрэбна дапамога, калі ён жадае зрабіць тое, што жадае. Але браты былі занадта старыя, каб спыніць гэта ў гэты раз. Так. Тор патэлефанаваў камусьці, хто можа дапамагчы. Імя ён забыў, яно патанула па-за цёмнай вадою.
Окей, ну, там, дзе чытаць вось такія просто базовыя радкі, гэта па тыпу ўсё для яго дрэнна скончыцца. Літаральна, ну, калі чытаць тое, што не закрэслена, то для Тора ўсё вельмі дрэнна. Калі чытаць тыя радкі, якія былі ўжо містерам Скрэчам даданы, ну, то атрымліваецца ён наадварот, быццам бы у яго ёсць нейкі шанец. Так, у нас ёсць коридор. Наперад у нас... Давайте наперад. Там есть пару покоев, які можно проверить. Что там за звук? Отшинено. Так, у нас подшинок тут. И усё, не холеры, так? Добро. Захаваліся. Ідем далей. До речі, раз захаваліся, тут же ёсць гэтая скрынка, так? Где там? Давайте покладзем аптэчку, бо я не выкарыстоўваю столькі аптэчак, колькі мне гульня накідвае. Яно мне нават і блізка столькі не патрэбна. Ну, уж, до речі, я, калі справа пайшла, можа быць варта і што-небудзь з'есці. У мяне ёсць што-небудзь непатрэбнае? У мяне ёсць... вось, пейнкілер. Якраз. Дадатковага я браць не буду, у мяне ёсць... не, запасных у мяне няма, да рэчы. Окей, так і пакінем. Нормально. Так. Пакой дагляду 2, рэабілітацыйная частка. Ось тут... О, бачце, я тут у сцяну не кулаком ударыў. Альбо чым, несці цяжкім. А у нас ёсць... Не, гэта... Вось оно. Ён пайшоў, але пайшоў вось у тым напрамку. І ударыўся. А тут адчынена. Тут зачынена. Глядзіце, бачна сляды, дзе ён шоў. Тут ён зачапіўся. Туды ён, хутчэй за ўсё, не пайшоў. Ён пайшоў канкрэтна ў гэты пакой. Толькі зайсці я туды не магу. А не, вось он. Тор, пачакай. О, блин. І дзверы зачынілася, і зараз не зайсці, так? Так, гэта дзверы. Электрычны замок. Месца кантролю гэтага патрэбна знайсці. Так. А дзе тут... Вось тут ёсць праход, і можна ў офіс трапіць, і офіс прывядзе якраз такі ў камп'ютар з кантролем гэтага ўсяго. Ну, в прынцыпе, ўсё проста. Прайсці вось праз гэты калідор. А чаму тут? Добра, там перарабляюць гэты цэнтр. Набраліся яшчэ набояў. Што бы нам такога? Стрэлы вось-вось і будуць насамрэч... Не, нормально яшчэ стрэлаў. Я вось думаю просто, што варта мне зараз карыстаць. Давайте стрэламі пакарыстаемся, можа. Давайте, так, арбалетам пакарыстаемся. Ну, уже яшчэ раз. Я на правильным шляху? Так, на правильным шляху тут... Што? На мапе? Паляўнічая стрэльба. Неплохо. Опа. Дождь. Это покой, там туалет просто. Так, ні халери тут нема. Угу, сюди не зайсти. Стрельба ёсць, чым адчыніць няма. Так. Сторонка. А ё-моё, тут шмат чаго. Владимир Блам.
ВБ, гэта вось гэты, хто падпісаўся і сказаў пра VIP. Вас прынялі ў прэстыжныя рангі найбольш Hello. Я забыўся, што такое. Hello. Дайте-ка загуглю. Где там? Hello. Hello-вед. Ёсць. З ангельскай на беларускую. Асвечаны. Окей, добра. Найбольш... гэта не мае сэнсу. У яго, можа, синонім ёсць? Не-не-не, гэта не тое. Hello, значэнне. Не ведаю пра папулярнасць ВБ, я не разумею нават. Wild... Пачакай, Wildberries? А чаму ўсе кажуць пра... Я думаў пра Wildberries, які па тыпу, ну, гэта доставу. Пра яе гаворка? Альбо што? У сэнсе, што, ну, у Беларусі, ну, Wildberries папулярная. Я просто неяк, што я рэлеф у Польшчы не ведаю пра папулярнасць ВБ. Ну, я просто не зразумеў у сэнсе тое, што ў Польшчы яна папулярна, таму што Wildberries тут адсутнічае просто як клас. Так, Hello, ну, святое, карацей, святое месца. Так, яно, ну, мета пажартаваў пра братоў Wildberries. Ну, так. Я як бы пра братоў Wildberries зразумеў, але гэта, ну, потым я ўвогуле наконт таго, што Польшча, я думаю, як звязана, з Wildberries. Я вось гэтага не зразумеў, я коску не заўважыў, карацей. Потым я ў Польшчы і яшчэ і не ведаю, вось гэта вось я так зразумеў. Ну, ладно. Найбольш святой арганізацыі, ну, асвечаных арганізацыі. Такім чынам, і вы прыяднаецеся да ганаровай мэты і будзеце хаваць адны з нашых найбольш важных сакрэтаў. Цырымонія займе месца на наступны дзень пасля новага месяца, як і традыцыйна. Окей. Браты Каскела лідары гэтага культа. Культ дрэва вітае цябе, Яко і Ілма Каскела. Яшчэ. Day, then month. He uses European formatting. Дзень, ну, яна заўважыла па тыпу дзень, спачатку напісаны дзень, а потым месяц напісаны. Ён выкарыстоўвае, ну, еўрапейскі стыль. Дрэнны дзень, гэта быў дурны дом, дзе ўсё, нейкі дурны дом, у якім ўсё заўсёды ламаецца. Я заўсёды выпраўляю, а старыя людзі старыя мяне не паважаюць. Мне патрэбна паспытаць дадатковую плату. Нарэшце, мяне прынялі. Я зараз адзін член з бандай усёй. До свидания, літаральна напісана, до свидания сумнаму старому Владу. Вітаю на новому чалавеку у горадзе Владу. Я набуду водкі і пайду святкаваць. Гэты месяц змяніць усё. Мне трэба паклапаціцца аб мёртвым гэтым самым, як ён, ракун. Енот. Мёртвым еноце зверху. Пахне вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна для майго пахмелля. Гэта на наступны дзень. Я не зразумеў, а ты стракаў монстраў плавуноў тут? Я ж не зразумеў. Якіх плавуноў? Ну, па тыпу людзей такіх раздутых. Ну, гэта ж самы першы, што ты бачыш у гульне. Ну, карацей, я не ведаю, пра што ты. Адкуль ён узяў янота, не ведаю. Ну, тут дзесьці забраўся, можа, янот туды памёр. Адзначана цыклы месяца, адзначаны на гэтых самых. Гэта 12-19. Ну гэта проста ён з імі адзначаны. І ў яго нічога такога. Новы месяц, 17. Адзначаны некаторыя лічбы. 14, 17, 29, 17, 20,
17:31. Заўсёды є 17 і іншая лічба. 17, а не, 17-го няма толькі на гэтым. О. Я вось думаю, гэта штосьці павінна быць падказкай нейкай 100%. Needs a password. Патрэбны пароль, And 5 a лічб. warrant, technically. But hey, desperate times. Я ведаю. Там атрымліваецца 5 лічб, і вось калі браць 17 супадае, так? Тады калі... А, не супадае, не халера. 5 лічбаў. З гэтага дакладна мы павінны нейк узяць. А чаму 17 адзначана? Блін, спрабую зразумець, чым логіка. Я ўпэўнены, гэта мой адказ. Ну, я ўпэўнены, ён перада мною, я просто пакуль яго не зразумеў. 17 азначаны ва ўсіх, акрамя аднаго месяца. Гэта адзіную сістэму, якую магу заўважыць. Калі браць лічбы, якія не адзначаны, то у нас атрымліваецца 4, 20 і 31. А, ну гэта і ёсць 5 лічб. 4, 20, 31. Я нешта... А, не, пачакай-ка, не... Ладно, давайте паспрабуем. 4, 20, 31. Не, пачакай-ка, іх 6. 17, 17, 17? Да ну ладно. 17, 17, 17. Не? Окей, я паспрабаваў. Хм... 4. Ну, просто вось тут не адзначана. Гэтая дата не адзначаная. А ў чым логіка? Калі там? Гэты месяц зменіць усё. 8-й месяц. А 8-й месяц гэта у нас які? Гэта... Огуст. Вось ён, па тыпу. І поўны месяц. Атрымліваецца 30, 31. Не, ну то бок... Не разумею. Поўны месяц тут 30-го і 1-го ёсць. Ёсць 31-го атрымліваецца. Ну, рытуал адбудзецца на 30-го. Ну, там 30-го, 31-го атрымліваецца. Хутчэй за ўсё. Жнівень спраду ўсё змяніў. Я не магу зразумець. Ну, можа я тугават... Давайте, карацей, паскладваем у яе ў галаве ўсё. Можа яна сама мне нешта падкажа, таму што нешта гэта складаны. Ён выйшаў праз кафетэрыю. Tor left the wellness center. Ён выйшаў, і вось ёсць у нас пароль ад дзвяры. Апаронены камп'ютарам. Так, які пароль? А, ну вось якраз таки. Даты некаторыя адзначаны. Давайте. Вось яно дата. Падказкі яны ёсць. Усе на месцы вызначаны. The computer controls the door that Tor went through. І спадзяюся, зараз яна мне просто складзе гэта ўсё. Лічбачкі, подпісы яго, якія ўжо, ў прынцыпе, дата асаблівая. I have what I need to figure out the password. Пароль знаходзіцца ў офісе. І вось старонка яшчэ. Старонка якая... Ну, карацей, не, яна склала мне літаральна тое ж самае, што я сабе зрабіў. Куды гэта пойдзе? Вось гэта, старонка. Вось ён супраціўляецца таму, каб стаць забраным. Не забраны. Цёмная прысутнасць маніпулюе ім. Знішчае яго. Окей. Ну... Я 100% упэўнены, я павінен неяк разгадаць гэты календарык. Так, у тебя не будзе ніякага каментара? Давайте яшчэ раз нататку прачытаем, на што мне паспрабуе адзначыць дакладна гэтае самае. Дата гэта даволі звычайныя паролі. Можа быць дзесьці тут. Ён жа гучыць натхнёным.
Сказав, що він планує. Ліст каже, што наступны дзень пасля новага месяца. Ну, глядзіце, там атрымліваецца. Мне падаецца, я ведаю. Мне падаецца, зразумеў. Давайте-ка яшчэ раз я гэту штуку прачытаем. Ён атрымаў ліст 14... Не, пачакайце-ка. Дрэнны дзень. Вось, на 15-го ён атрымаў паведамленне гэтага 15.08. А тут атрымліваецца 17... 8, 31, 8. Мне падаецца, такое будзе. 17, 8, 31, 8. 17, 8, 31, 8. Не? А давайте тады у іншай нотацыі. 8, 17, 8, 31. Не. Халера. Нешта ў мяне свежых ідэй ніякіх няма. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, гэта дакладна нам патрэбна 31. Тут 100%, таму што гэта якраз такі наш дзень. Але 31, 8, 23, можа быць, год важен яшчэ. Поўная дата. 31, 8, 23. 08, пачакайце-ка. 08, 23. Добра, іншая нотацыя, тады амерыканская, спачатку месяц. 08, 31, 23. Не яно. Што за халера? Тось да гэтага павінна было падысці. Гуля, ты раптоўна, нейкую складаную загадку паставіла на дарозе. Папярэднія неяк настолькі відавочныя былі, што я не напружваўся зусім. Можа быць, тут яшчэ нейкая. Ну, гэта ад братоў напісана. Халера, гэта не тое. Зноў жа, 15.08. Ну, дзень, хутчэй за ўсё, 100%. Яна звярнула увагу, там 15.08. 8 гэта у нас жнівень. Вось у нас жнівень справа ўнізе. Наступны дзень пасля поўнага месяца ён не можа быць першага, таму што першага у нас якраз такі яму ліст прыйшоў там 15-го, вось тут. Альбо пачакайце-ка. Новы месяц. Не, я неправильно зразумеў. 17-е гэта у нас дата. 17.08.23. Я пераблытаў. Новы месяц гэта цёмненькі наадварот. Гэта, ну, пусты. 17-е 08.23. Ёсць, гэта ён. Я правильно зразумеў, я не разбіраюся ў гэтых самых, у месяцах. Адчыніць дзверы. Камеры ўключаны, дзверы зачынены, дзверы ўключаны, сірена ўключана. І зараз мы лісты. Загадка для твоёй стрэльбы. Я невелічкая ручная дзвярная ручка, якая трошкі не на месцы. Але разгадай гэтыя падказкі, і ты зможаш мяне знайсці. Ну, тут вершам усё. Месца ў твой прыватны пакой. Я сустрэну цябе прывітаннем, то бок хутчэй за ўсё на ўваходзе, у светлай шклянай скрыне, дзе прыгожыя кветкі квітнеюць. Так. Наступная яшчэ. VIP. Владимир, мне не патрэбна нагадваць табе, што Тор і Одзін будуць ідэальнымі кандыдатамі для культа. Калі ласка, зрабі ўсё магчымае, каб рэкрутаваць іх. Так, і надпіс гэтаму самому. Хтосьці забраў яго... ну вось, чэл з Норман і схаваў у выніку. Так. Чаму ты забраў яе ад майго пакою? Мне задзяўбалі прыкалдэсы гэтых старых.
Прынясі яе назад, каб я мог забраць сваю стрэльбу. Мне патрэбна яна на паляванне на аленя заўтра. Калі ты не зробіш, я буду паляваць на цябе. Так, добра. На ўваходзе, так? У шклянай скрыні. Ну, на ўваходзе хутчэй за ўсё там. Нешта вады да халеры паўсюль. Так, вось яна шкляная скрыня. Тут, так? Яна павінна быць тут. Дзесьці. Вось яна, знайшоў. Толькі куды мне гэтую стрэльбу пакласці так-то? Моя праблема ў тым, што месца няма. Я бы гэтую стрэльбу забраў з сабою, просто яна... Ну, я яе возьму, паспрабую ўзяць. Можа быць, нешта выкіну. Нічого, што... Роза папярэджвала наконт таго, што асцярожна сачы за лужамі, бо можаш, ну, пасля... Ну, яна не сказала чаго, просто сцеражыся лужаў, асцярожненька там, можна, там лужы, карацей, можна паднашкодзіць сабе ў цемры. Алень. Hi there, little friend. Наконт аленя трэба паглядзець, колькі ў нас засталося яшчэ. Аленька, скажи-ка мне, колькі засталося яшчэ? Аленька, аленька. Колькі мне засталося жыць? 2 засталося. Окей. Мы вельмі блізка. Куль штурмуе... Што? Так. Ілма нерваваўся. І яго... далоні былі клэмі, я не ўпэўнены нават. Ён опусціў свой тэлефон. Муліган не падымае, як пахістаў галавой. Паказаў на свой тэлефон. Тое ж самае з Торнтонам. Гэта якраз такі дапаможнікі шэрыфа, якіх мы застрэлілі. Ілма гэта не падабалася, ніхто не адказваў на тэлефон у гэтай самай, у слесарнай, мне падаецца. Ну, карацей, у гэтым самым, там, дзе яны матацыклы рамантавалі. Ну, так, у Вотары таксама ніхто не падымаў і у воркшопе, карацей. Штосьці адбывалася. У гэтым павінен быў быць пісьменнік. Павінен быў. Партыкаскела краліся скрозь кусты у Elderwood Palace Lodge. Я не ведаю, што гэта за такой... Пачакайце-ка. Гэта Elderwood Palace Lodge, гэта там, дзе мы адпачывалі, гэта там, дзе наш пакой, як бы ёсць, і там быў Алан Вейк, і потым напад адбыўся на яго. Яго святло зяло ўначы. Яны не маглі ўжо больш чакаць. Браты не ведалі, што сага была ў Вотары, наведавала свой трэйлер. Пачаць зараз быў іх адзіным шансам зрабіць гэта, і каб не нашкодзіць ёй. Ілма устаў і натоўп людзей у масках, аленяў паглядзеў на яго. Ну добра, гэта зараз і пачнецца. Пісьменнік — гэта наша цэль. Разбярыць з ім і ўсё скончана. Страляйце ў федэрала толькі тады, калі вам гэта будзе патрэбна. Это наш вельмі важны момант. Мы назіраем за ноччу. Натоўп пачаў гэта, ну, нешта... мурмурт. Ну, карацей, яны перагаворвацца і нараспеў адказваць яму. Ілма павярнуўся да гатэля. Ён бачыў партнёра Сагі ў вакне. Ілма ударыў свайго брата па плячу. Браты апранулі маскі. Куль дрэва быў гатовы. Я кажу, мне падаецца, куль дрэва, яны насамрэч па тыпу яны ратуюць месца. Мне падаецца, яны рэальна на баку, карацей. Яны не жадалі нашкодзіць Сагі, ну гэта яшчэ невядома чаму. Нават калі яны злыя, іх магло быць ўсё ж такі мэта нейкая пэўная. Мы тут збіраем розныя стыкеры мэра. Окей. Вось. І у нас у выніку як бы складваецца, яно рэальна выглядае так, быццам бы яны спрабуюць проста спыніць пісьменніка Алана Вейка. Чаму толькі яны яго спрабуюць спыніць? Таму што Алан Вейк, ну я думаю, што яны спрабуюць спыніць якраз такі пачвару гэтую з містера Скрэча.
Але як гэта працуе, невядома. Так, у нас новая інфармацыя. Угу. Ілма як Каскела, вось гэтую інфармацыю трэба сабраць. Нам вядома, што яны... Так, ініцыяцыя лідарамі культа Ілма і Яка. Владимир Блум. А ты дзе? У нас ёсць нешта? Хто ў гэтым удзельнічае? З кім яны працуюць? Не, гэта не падыходзіць. Тор і Одзін. Можна ли? Вось. І яшчэ сюды калончык дадаць. Імейл. А куды яго? Гэта сімвалі, гэта не тое, там ужо разабраліся. Мэта культа. Ugh. Я не разумею, куды гэта павінна падысці. Ініцыяцыя. Можа мэта? Ну да ладно. Муліган і Торнтон яны ўвогуле ніяк не датычацца. А, вось хто не заўважыў. Хто да гэтага мае дачыненне сюды мог дадаць яшчэ 8. Владимир Блум. Чел. Таксама член культа. Адразу вядома. Ну, дзе стрэльба там? Ось яна. І ў мяне няма месца на гэта. 100% яна будзе нейкая гіганцкая, правильно? Пум-пум-пум. А дзе мой там пакой адпачынку? У канцы калідора і налево. Направо, направо. Ну што, мне тады атрымліваецца, мне патрэбна скінуць нейкую зброю. Можа быць, ну, пісталет просто шкада скідаваць. Пісталет даволі універсальная такая рэч, і ім можна мазаць. Вось, мне падабаецца пісталет, плюс яго патроны складваюцца ў адну ячейку. Усе. Так, давайте-ка пойдем сюды. Я складу што-небудзь яшчэ ў гэтую скрынку. Што я магу скласці? Тое, чым я не карыстаюся. А не карыстаюся я вось гэтым. Раз, пайшло. Не карыстаюся я вось гэтым. Там можна палажыць сюды. Давайте яшчэ флеераў гэтых. Яны просто займаюць месца шчыра. Я не вельмі жадаю ім карыстацца. Я бы ім не карыстаўся толькі ў выпадку, калі мне, ну, просто іх патрэбна патраціць, скажем так. Яны карысныя, але неяк больш мне падабаецца карыстацца ліхтарыкам, просто страляць. Так, вось сюды можна скараціць. Павінна ўлезці. Няўжо яна займае столькі месца? Яна 4 слоты займае. Это кабзда. О, ачука. Баяздольнасць. Чакайце, а што мы выкарыстоўваем аднолькавыя набоі для чаго яшчэ? Дзе яны? У мяне весь гэты час былі набоі, я насіў з табой на гэтую стрэльбу. А давайте ёй пакарыстаемся. Спрабуем, што за яна. 5 набояў у адным. Ну, неблага. Калі яна моцная, то, ў прынцыпе, чаму бы не. Правильно? Я чую гукі? А ё-моё! Ты што нахрен такое? Что ты нахрен такое? Я бачу тебе. Не лагай тут у нас. Я зразумеў, про якіх клубноў гаворка была.
Ау. Так. Я бачу тебя. Я бачу тебя. Ты меня не подманишь просто так. Без конца ты там ховаться не можешь, правильно? Плавать. Я не могу на расшатку поглядеть, она зачинилась, и я занят тем, что спробую выжить. Может быть, мне потрібно ліхтаром неяк скористатися. Що я... Що може бути супроть плаваючої почвари? Він плаває... Блін, Гуля подлакує в тому. А! Ні, там світло за ім'я. Ну все, я не з такого ліхтаром користався. Потрібно було розбити ще раз. Карацей, ён быццам бы плавае, але плавае быццам бы адначасова у, ну, як у прасторы просто, у пятым вымярэнні, скажем так. Выглядае так. Так, ён нас трошки пашкодзіў. Ну, зусім трошки. Ну, давайте карыстацца. Я буду карыстацца просто таму, што ў мяне шмат. Ну, у мяне шмат болей утаряльных, у мяне шмат лячэння, у мяне шмат набояў, і не магу падзеліцца. Need to catch up with Tor. Ну, я разумею, про якіх плаваючых ти казав. Ну, зараз... Які плаваючі? І калі ты сказаў, я пачаў думаць на гэта. Я падумаў, што гэтая вада па ўсёй разлітая, што яна, ну, з яе можа яна неяк вылезуць. Але не, гэта значна больш брутальна. Так, што у нас тут? Знаходкі. Так, нататнік, ежа... Так, посадка... Что? Вельмі прыгожая заколка. Так, і... Ідзіце да Роуз. Я знайшла коробку набояў ад паляўнічай вінтоўкі ў кафетэрыі. Роза, мне падаецца, хтосьці... Роза? Мне падаецца, ты зноў пакінула па-за сабою. Роза? Роза частка культа? Чаму ў яе ёсць гэтая, ну, набою? Тебе патрэбна быць больш асцярожнай. Паслухай старога Влада. Энтузіаста па зброі. Заўсёды зачыняе яе. Забяры набой ад мяне, калі ты зможаш. Я набыў гэту гарбатую, якая тебе падабаецца. І магу сабе зрабіць трохі, калі жадаеш. Ён там ухлёстуе за Розай, але Роза таксама... Ну, просто я Розу сабе са зброёй вельмі складана уяўляю. Мне падаецца, она таксама культыстка. Опа, молот Тора. О, бляха, кульня. Нахера ты так робіш, а? Так, давайте-ка у хуткі слот поставим гэтую стрельбу. Я, може, переставлю? Не, давайте ось так. Угу. Перезарядка. Няхай будзе. Перезаряджаецца яна доўга, але страляць можна адразу 5 патронаў. Так што, ў прынцыпе, даволі моцна. Я думаю, нават пакарыстацца ёй яшчэ. Адзінай прасторы тут мала, і ў блізкіх месцах... Я чуў цябе. Зараз яшчэ будуць, так? Дзе мы? Так, на кухні, і потім будзе выхад на вуліцу. Амаль на выхадзе. Плывуны, я так разумею, ну, з плывунамі складана змагацца, ну, вось, калі бы я тут сустрэўся з плывуном, была б праблема вялікая. Больш хорару, больш шчасця на планеце. Я не ведаю, ці ёсць карэляцыя паміж гэтым. Нэнрэвенс, не ўпэўнены, вітаю. Добра, тут нічога больш няма. Мне падавалася, я бачыў дашку нейкую з нататкамі, і я магу ёй? Не, тут нічога няма. Зараз зноў... Оп. Яшчэ набояў.
Толькі Тор пакінуў свой молат. Быццам бы ён на кагосьці паляваў. Tor Anderson, you come out of here this minute. That water is bad for you. Tor, wait! Cynthia Weaver, I know it's you. This kind of behavior is not okay. Let him go. Tor! Damn. Ён знік. І Роза такая паводзіць сябе, быццам бы, ну, блін, зноў. Так, дайце-ка. Кабзда. Так, з ёй мы яшчэ паразмаўляем, давайце крыху даследуем тэрыторыю навокал. Мы выйшлі адсюль і выбеглі. Там зачынена не атрымаецца чыніць, бо ў мяне нема болтарэзу. Ну, гэта не павінна нават адчыняцца. Ну, тут не выглядае, што я магу нешта зрабіць, акрамя як з Розай паразмаўляць. Вось іншы бок яшчэ пагляджу хутенька. Ага, там ёсць праход далей. І вось гэта можа вывесці нас з маёнтка гэтага цэнтра. What was that? Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Што? Remember? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me? Or is this the story again? Now. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Яна відавочна хлусіць, але ці сапраўды яна верыць у тое, што яна кажа. Яна кажа, што па тыпу Тора, якога Тора? У сэнсе, ён у цэнтры адпачынку. Яго тут ніколі не было. Літаральна вось зараз адбылося перад яе вачыма. І мы бачылі гэта. І яна ведае, што мы бачылі. То ў яе ў думках увогуле. Давай, Роза, што ў тебе ў галаве? Watched Tor go into the pond. Why is she lying to me? The secret mission for Alan's #1 fan. The hero will say Wake has returned. We're all characters in his story. Gee whiz. I'm not his fucking character. But I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Ключовая фраза. Вейк вярнуўся. Яна кажа, яна адыгрывае ролю ў п'есе, ну, па тыпу у сцэнарыі Алана Вейка. Яна літаральна паўтарае, яна настолькі памешана на тым, што... Мне падаецца, яна павінна быць культысткай. Ну, яна не можа быць. А там раз і нічога, ну... Яна павінна быць культысткай. Яна памешана на тым, што піша Алан Вейк на яго кнігах, і зараз яна паўтарае яго сюжэты. Яна бачыла манускрыпт. Я ўпэўнены, што яна бачыла сцэнарый, які піша ён. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Is Rose talking about Cynthia or herself? Or both? Вельмі зразумела зараз, гэта было зараз яшчэ раз Cynthia перагляджу. took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Фраза не Is Rose толькі мае talking about сэнса. Cynthia or herself? Сінтія Or Вівер. both? Мы бачылі Сінтію Вівер? Я зараз не забыўся. Просто я не памятаю такого. Я, вы бачыце, я вельмі дрэнна запамінаю імёны, і зараз Сінтія Вівер для мяне абсалютна імя новенькае. Што такая Сінтія Вівер? Яна толькі што прыдумала, яна толькі што... Ну, яно толькі-толькі ў гульне ўзялося, альбо было раней. Я ўжо ведаю яго. Ну ладно. Карацей, што яна сказала ў сваёй галаве? Тое, што
Калі цемра кранае цябе, ну, дакранацца да твоей галавы, то, ну, па тыпу, твая кніга — гэта паліца з кнігамі. І калі цемра дакранаецца да яе, то ўсе кнігі на ёй пераблытваюцца. І потым раптоўна яна проста кажа: я забрала лямпачку у Сінціі. Ну, па тыпу, я забрала яе лямпачку. Так, пачакайце, яна сказала: я забрала яе лямпачку. Як можа быць жанчына з лямпачкай без яе лямпачкі? Вось такое. Гэта нахрен пакуль не мае ніякага сэнсу. Давайте, можа быць, паспрабуем яшчэ сабраць у нас справу. У нас ёсць факты. Гісторыя. Усё яшчэ няма куды выкарыстаць. Браты Андерсаны. Тор у возеры. Disappeared into the pond. It's another overlap. Has to be. How do I get inside? Як трапіць унутр оверлапа, які знаходзіцца ў гэтым возеры? Сінтія і Тор. Хто такая Сінтія, блін? О, не, я не памятаю. Вейк сказаў у Розе, каб знайсці героя. Яна з першай часткі, дама з лямпачкай, якая пакідала рэсурсы. Окей, я не памятаю увогуле. Ну, а ў гэтай гульні яна не ўзгадвалася, то бок яна проста пра Сінцію нейкую кажа, і гэта проста раптоўна, так? Так. Частка рытуала, Роза павінна размаўляць з героем. Давайте пакуль не будзем з ёй размаўляць, бо мы можам і... Так, тут ні халеры няма. І я думаю зайсці ў дом прастарэлых назад, зазірнуць. Может быть, тут з Аті паразмаўляць яшчэ з кім-небудзь. Оп, хтось там сышоў. Я бачу. Старых там не бачно. Так, ладно, давайте, может быть, гуня разлічвала, што мы спачатку з ёй паразмаўляем. Вейк вярнуўся. Wake has returned. Oh my god. You're the hero! You're here to save Alan! I feel so silly for trying to keep you out of the wellness center. I locked Torngale in there after they lost it, and I didn't want you getting hurt. А бабця, якая нам скрымеры робіць, гэта не яна? Дык бабця была толькі адзін раз. Ну, яна стаяла ў гэтым самым. Можа быць, яна, я не ведаю. Роза, дарэчы, зараз, калі даведалася, што мы тут герой, па тыпу герой, глядзіце, Алан упісаў на нашага персонажа, Сагу, у гісторыю як гераіню. І ось, атрымліваецца, як бы працэс, ён такі не вельмі хуткі, то бок ён упісаў яе ў гісторыю і дадаў інфармацыю пра героя, але героем яна ад гэтага не становіцца проста так, ну, раптоўна само не адбываецца. І Сага зараз, ну, каб падыгрывае як бы гэтаму сюжэту, які быў напісаны перад ёю, таму што яна ведае, што, напрыклад, Роза чакае героя. Вось, і зараз яна выбачаецца за тое, што трымала нас далёка ад цэнтра, ну, гэтага адпачынку. Вось, не перашкаджала нам, таму што яна не чакала, што мы будзем героем. Before I forget, here's the page Wake told me to give you. Вейк сказаў табе? And I'll need my keys to get around. І ключы. Яна так вельмі шчасліва пабачыць нас. Ну... Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. Так. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. Трэба Одіна будзе пытаць зараз. Давайте толькі ў наш розум. Першую чаргу і складзем. Яна псіхічна трошкі так ёсць. Яна, ну, такая ж і была, па-моему, у першай частцы. Так. Старонку. Давайте старонку прачытаем самастойна, таму што яна, зноў жа, мы прачыталі, паслухалі толькі вельмі скарочаны варыянт. Вось, старонка. Сага адчыняе оверлап у Вальгале. Так. Сага переключила, ну, натиснула на переключальник на аўтамаце з песнямі.
Зніклая запись вярнулася на месца. Сага не магла у Сагі не атрымалася бы знайсці яе без дапамогі Одзіна. Дарэчы, гэта кавалак тэкста, які поўнасцю не зменены, ён такі ж, як і быў у арыгінале, то бок гэта без рэмара Алана Вейка. Ну, ужо з містера Скрэча, скажем так. Будучы тут, Сага адчувала сябе ў небяспецы, чакала, што цені ажывуць. Як гэта? Іголка дакранулася да вініла, пачалася песня. Одзін сказаў, што яна была напісана для яе і для яе маці. Гэта выбачэнне яе дзеда. Як гэта? Скаргі старога чалавека. Не Lamentation. Стогн старога чалавека. Яго сэрца было разбіта. Танула ў цемры. Одзін сказаў, што песня будзе шляхом, каб пазнаць Тора, шляхом, каб знайсці яго. Святло пранікла скрозь у акно сада. Гэта тое месца, дзе Тор знік у возеры. Ну, не ў возеры, як ён, у гэтым невялічкім прудзіке. Сага ведала, што ёй патрэбна зрабіць. Добра, трэба да Одзіна. Ну, яна бы не зрабіла гэта без Одзіна, таму мы ідзем да Одзіна, ён дакладна ведае. Давайте яшчэ кавалкі якія складзем. Я магу нарэшце гісторыю скласць, не? Не? Што мне за кавалкі такія? Так, вось ён аўтамат гэты. Я бачу, як хтосьці выходзіў праз галоўныя дзверы. Я 100% бачу. Цёмна, ні халера не бачна. О, вітаю. Так, усе ў парадку. Is there anyone who didn't show up? Усе на месцы. A few. Некалькі. Аці, Гейл і Сінтія. If they aren't here by now, then they aren't coming. Сінтія там була. To be punctual. On that topic, I'd like to point out that our nightly decaf coffee service is almost half an hour behind schedule. Споведите мне на кон Сінтії Вівер. Have you noticed anything odd about Ms. Weaver? Just that Tor won't leave the poor woman alone. That brute wants one thing, and one thing only. Cynthia's gotten downright bossy. Take a swim in the pond, Norman. Drink some water, Norman. Well, no one tells Norman McDonald what to do. Яна патрабавала вады ад тых, хто... Яны патрабавалі вады ад... Ну, Сінтія, карацей, трошкі ляснутая. Яна патрабавала ад іх вады выпіць з пруда, паплаваю ў прудзікі гэтым. Яна было нешта вельмі не ў парадку. Роза яшчэ ў галаве Розы было пра тое, што яна зарабрала лямпачку ў жанчыны з лямпачкай, якім яна тады становіцца. Тады яна становіцца жанчынай у цемры. Добра, у Мэйрі Мэй нешта з рукамі. Mandy May, are you all right? You're bleeding. Oh, how did that happen? Она так і зараз уважила. Ніхто ні з іх не заўважыў. Oh, don't be a crybaby, Norman. Яе рукі ў крыві. It's nothing. I just poked my finger knitting this monster of a blanket. You all should stay out here a while. Until it's safe. I'm happy to get out of that house. Isn't it strange that I've lived in Bright Falls my whole life and I can't remember this building? The house has always been here, Norman. Remember when that poor Nora girl drowned in the bunker? Those Andersons got it so cheap because it's haunted. You get what you pay for. Окей. Это яны дадалі ўжо трошкі кавалка гісторыі, якога не было. Бераноў жанчыны з Бераном не забрала? Не. Радіо. Hello there. Are you Pat Maine from the radio? That's me. And you're the federal agent everyone's been talking about. Would you have time for an interview at some point? Oh, sorry. I'm kind of in a hurry right now. Love your show, though. Very informative. Thank you. Never compromise on quality. That's my motto. We'd be happy to have you on the show anytime, me and my listeners.
Добра. У нас ёсць яшчэ што дадаць на дашку, не? Вось гэта толькі два кавалкі, які мы ніяк праткнуць не можам нідзе. Правильно? Правыя. Ну так, толькі гэта два кавалкі, якія нікуды не прысоўваюцца. Так, яны сказалі нешта не так з Сінціяй. А ці няма яшчэ аднаго чалавека, яны адно імя назвалі. Оп, яшчэ трошки набояў. Я не ўпэўнены, але мне... Ну, я не ўпэўнены як, але мне вельмі патрэбна павялічыць свой інвентар, таму што гэта ўжо несур'ёзна. Ён забіты просто поўнасцю. Старонка яшчэ. Один закрас у ложку. Один Андерсон пераварушыўся сваю ложку. Яго мары былі вельмі размазанымі, затуманенымі. Ён адчуваў быццам бы падвагай акіяна цёмнай вады. Скрозь змрок ён дацягнуўся да Сагі. Один адчуваў сябе бескарысным. Ён жадаў сказаць Сагі, расказаць Сагі, як яго грымасы прымушалі яе смяяцца, калі яна была малой. Занадта малой, каб запомніць. Один звычайна жартаваў, што Тор быў яе дзедам, але ён быў усе дзедам. Ну, потым, не дзедам, а па тыпу усе отцом. Яго, ну, складана з ангельскага, па тыпу, складана гэты каламбур перадаць. Грэндфазер, але ён быў і таксама яшчэ і олфазер, па тыпу усе отец, як Один. Ён усміхнуўся гэтаму ўспаміну. Один быў больш добрым з братоў Андерсон. Тору не хапала спакою. Ён быў больш выбуховы. Браты шмат драліся, але яны і ніколі не раздзяляліся. А зараз Тора не было. Уцягнуты ў цемру. Один мог адчуць гэта. Час для іх абодвух ужо сканчаўся. Сусветны дзед. Нам трэба Слейпніру ў сэнсе? Чакайце, у нас у прафайлінге яшчэ нешта ёсць. У думкі Одіна можна трапіць. А давайте просто фізічна да яго дойдзем. Я чую. Так, ён кліча мяне. Один. Не, з ім не паразмаўляеш, ён у сваіх марах. Мне ты, Егорай, жартуеш. Не жарт? Окей, мне подказывают, что не. Ё-моё. Окей. Не холера себе на вина. Так, у нас есть что перекласти. Так, мне зараз на вину подсовывают. Окей. Окей. Ладно. Новина для тых, хто... Для тых, хто на записи. Сёння... Короче, сегодня день, когда помер Папа Римский, и это, ну, литерально Пасха, и... Окей. Зачем нечакано. Так, давайте робим... Нешта мне не падабаецца мой інвентар. Мне ён не падабаецца, каб так. У мяне, насамрэч, я ўжо пачынаю пакідаць толькі самае неабходнае. Зброя займае большую частку, палову інвентара. Вось, калі я просто буду перасоўваць, так, вось так перасуну. Ладно, давайте упарадачым. Як? Так, зробім. Глядзіце. Палова майго інвентара гэта тупо зброя. Вось просто зброя як зброя. Я не магу нічога сюды пакласці новага. Просто адсутнічаюць рэчы, якія я магу умясціць туды. Так, аці невядома дзе. Мы не можам зайсці сюды, так? А, Роза ж нам гэта самае дазвол дала. У музей. Перед тым, як мы сюды зойдзем, давайте ў прафайлінг пойдзем і зазірнем Тору Одіну ў галаву.
Запис, який ми шукаємо. Page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize to your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you, even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum. Ось ми якраз зачинили двері в музей. Я не веду, чи ми... My mom took me away when I was still a baby. По їх версії, Фрея, ну, її Stay on мать, task. The record is in the museum. покинула їх, ну, отрымлівається, покинула Тора. Бо Тор був занадто нестабільний, і навіть Один такий, ну, добре, що вона сошла до Тора, хоч це і розбило йому серце. Так. Запис. Знову вечорини Тора і Одіна. Что? Члены гурта Старые Боги Асгарда мертвые. Так. Згубили гитариста Боба Болдера. Толстый Боб. Хвороба. Ён змагаўся з раком. Добра. Бла-бла-бла. Ну, тут такое. А, почекайте, там мне подается еще нотатник? Нет. Вось она, пластинка, так? Перед тым, як мы пойдзем далей, давайте я хутенька пагляджу, можа мне ёсць яшчэ штосьці, што адчыніць гэтымі ключамі. Гэтымі ключамі я, па ідэе, магу... Давайте не буду браць. Я не буду зараз, я спецыяльна не буду я браць. Я пойду наверх, бо зараз я магу адчыняць дзверы, якія зачынены. Покой пісьменніка. А ці сказаў, што не варта яго адчыняць. Я б... Бляха. Святло выключила. Проверить генератор в подвале. You can never know in which tree the devil sits. The basement. Thanks. Подошел до покоя Синтии. Так, давайте ўсё ж таки возьмем пластинку. Мне пытается взять пластинку было по сюжете. Оп, я чую. Нечто. Так, пластинка, нахрен. Пластинку першую чергу. Ё-моё. Angus Remorse. This is the one. But it's gone. Але я тут нема. І Синтия забрала її. Tell me where to find it. І ось туди мені і потрібно було. Синтия. Уже забрана яна. Тор Андерсон. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. І ось на запис. Where is Angus Remorse now? Шкодування гнева. A rock and roll pleasing. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Пробуем ўсё яшчэ дастаць, даведацца, адкуль, дзе знаходзіцца яе, ну, гэтая пластинка. Drowned beneath dark water. Too many hands
frightened her. Cut short, she screamed. And old folks care home. Пластинка в ванной. The Anger's Remorse record is in Cynthia's room. In her bathtub. Угу, ну я покою. Добре. Чекайте-ка, ще можна профайлінг. Так, у Одіна є питання ще. Anger's Пластинка. Remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Cynthia has torn the overlap. Anger's Remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. Добре. Мы уже ведаем где. Мы уже были у пакою Сінтії. І адпачынка няма у нас тут. Нам патрэбна у падвал. А падвал... Уваход у падвал. Вось ён ёсць тут. Туды можна ўвогуле звонку трапіць. Але ніякія дзверы зараз не адчыніць, таму што ўсё паўсюль адключаныя гэтыя. Можна з Аці яшчэ паразмаўляць, а на мапе адзначаны. Аці, можа ты нешта мудрае скажаш. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Bloom was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes. But I like his shoes. Блум быў у кульце, і ён, хутчэй за ўсё, помер. How А did што? you know Blum was part of the cult? В кульце даецца, што Блум быў участкам культа. Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Bloom like to talk. Угу. Блум мені просто сам розповів. Ну, Аті знову ж. Аті у нас надзвичайна особа. Добре, Аті. Почувай. Придется выйти на улицу и с улицы трапить у подвал. Я чую штось. А ё-моё. Яны разваліліся на 2? Якога хера? Ау. Ай, я ж ухилився. Так, Good есть. job, Saga. Now keep moving. Разрядиться зовсім в этом. Арбалетом треба активніше користатися. А у ванную не пойдем? Мы паспрабавалі ў ванную пайсці, але там же зачынена. Якраз таки мы наверх падняліся, і ў яе краі пакоя выключылася ўся электрычнасць. Нам патрэбна пайсці ў падвал, каб пайсці потым зноў да яе ванную. І зараз мы ідзем якраз таки на вуліцу, каб спусціцца ў падвал.
Ось тут уваход у підвал. Я думаю, тут буде плаваючи. Трошки затопило. Забитый человек. Shit. Хто це такі? I need to get the power back on. Мені здається, гэта чел якраз такі, які... як ён? Блум. Тут все подтопило. Key fob's no good without power. Це все не працює. Так, тут можна включить. Тільки я упевнений, яшчэ штосьці пачнецца, як толькі я гэта зраблю. Давайте даследуем решту. Так, тут есть двери, якія зачинены, і працоўны стол нейкі. Workspace. Давайте включим святло, холера з'їм. Я думаю, что мы спокойно можем потом поподорожничать. Я все больше и больше сомневаюсь в том, что роблю. Святло. Наша приоритетная задача. А, ну вядома, ну конечно. Maybe there are spares nearby. Не хапае гэтых самых. Як яны? Корки, короче, не хапае. На щиток. Мне потрібно арбалетом користатися. У мене тут його до холери, він до холери місце займає. Флаєри, які я забрати не можу, і патрони. Добре, тоді все ж таки можна було спокійно сюди підходити. Тут можна пролезти. Листок. Еміт забраны. Еміт? Хто такий Еміт? Треба буде прочитати ще. Оп. Это добре. І тут ще сторонка. Роза, запасные корки зараз зачинены, тому что хтосьці, Аті, протягиває їх красти. Код знаходится у покое гэтай самой, ну, у каляпралак. Код знаходится каляпралак. Вось оно, у заднім месцы, і яно там зачиненае, так? Я толькі праз той коридор могу пробраться. Це ж зачиненае, правильно? Can't be opened on this side. Так, добре. Тоді лезем. Зараз 100% нешта у скримак нейкі будзе ўтвар. Зараз чатка зникла. Оп, чатку вернули. Я чую тебе, плывун. Тут просто недостатково месца, как бы с ним... А, не, у наступном покое будет достатково месца, как бы змагаться. И код. Дом Зейна. Тома Зейна. Бла-бла-бла. Його партнер Барбара Ягер. Баба Якала у Фінляндії. Гэта жанчына з кіно. У гэтым самым, у Nightless Night, вось гэта жанчына вось на фатаграфіі, яна была у якасці по типу каханай Алана, але яна вяртала Алана Вейка тады. Выкарыстоўваючы, што за халера? Так, набыў дом за межамі горада, і яны пасяліліся. У яго краіне, і так, ён быў вельмі вядомы і паважаны рэжысёр, зорка ў параўнанні, якую параўноўвалі са Стэнлі Кубрыкам і Інгварам Бергманам. Яго раннія фільмы Nightless Night атрымаў шмат еўрапейскіх узнагарод. Зараз ён, містер Зейн, зараз у працэсе здымак кіно пад назвай Том Паэт.
У размове містер Зен сустракаецца з... Так, у размове містер Зен узгадывае харизматычную фігуру... Не, выбачаюся. У размове містер Зен выглядае як харизматычны чалавек з вялікімі марамі. Ён кажа наконт будавання гатэлю і студыі у гэтай, тут у наваколе. Ён нават абраў імя для гатэля, Ocean View Гатэль. Гэты рэпартор верыць у тое, што... Пачакайце-ка. Блин, у меня зараз наушники разрядятся. Дайте-ка момент. Невеличкий перапынак. Зараз разважанне і падсумую яшчэ, што я думаю. Няхай будзе вось гэтая нататка. Так, я ўжо тут. Глядзіце, якая справа. Томас Зейн. Гэта фінскі рэжысёр. Уявім сабе, што мы зараз, нагадваю, сага якраз таки знаходзіцца ў больш рэальным сусвеце, нягледзячы на то, што гісторыя на яго ўплывае, тут хаця бы ў гэтым свеце можна хаця бы паспрабаваць парадак падзей стварыць. Вось. І парадак падзей прыкладна такія. Зараз я яшчэ праверу, што так мяне ўчуйна, ўсё добра. Томас Зейн прыехаў з Фінляндыі ў Амерыку, і яшчэ ў Фінляндыі, яшчэ ў Еўропе ён зрабіў кіно Nightless Night, у якім была жанчына, як я разумею, Барбара Ягер якраз такі, якая ажыўляла, забіла Алекса Кейсі, нейкага чэла, які раптоўна проста вярнуўся як бы назад да возера Колдран Лейка, дарэчы. Вось. І ён атрымліваецца... Яна вярнула да жыцця Алана Вейка. Замяніла, атрымліваецца, запіхнула туды Алекса Кейсі замест Алана Вейка. Гэта падзеі Nightless Night, так? Потым, калі ён прыехаў у гэты самы, у Амерыку, ён пачаў рабіць кіно Том Паэт, і ён пасяліўся у доміку на возеры. Так, зараз здымае Том Паэта. Ён кажа наконт... пачакаць, ён засяліўся кудысьці стары асабняк па-за межамі горада, і яны там засяліліся. Што за асабняк не кажуць дакладна, ніякіх мэтаў, ніякіх дэталяў у нас няма. Ён кажа наконт будавання гатэля і студыі тут, у наваколлі. Каля чаго? Чакайце-ка, ён сяліўся... Так. Ён не у Нью-Йорку, то бок ён зрабіў гатэль Ocean View тут. І кінотэатр тут, не ў Нью-Йорку, як гэта бачыць Алан Вейк. Зноў жа, што на што ўплывае, невядома. Але давайте паспрабуем, будзем паралельна трымаць проста падзеі. Вось у нас ёсць падзеі, якія плюс-мінус могуць быць рэальнымі ад сагі. Не ўсе з іх, дарэчы, далёка. Але ў той жа момант ёсць як бы нейкая версія Алана Вейка. Можа, Алан Вейк бачыць адлюстраванне гэтага, альбо наадварот, падзеі ў Алана Вейка адлюстроўваюцца ў рэальны сусвет, яны становяцца кананічнымі. Вось, усё гэта складана. Так, давайте-ка, гатэль, Ocean View Гатэль. Так, рэпартер верыць у тое, што назва вельмі падыходзячая. Дарэчы, што цікава, так? Тут ёсць яшчэ фраза па гульне гуляе такая, што гэта не возера, гэта акіян. Вось гэтая такая штука, і атрымліваецца гатэль з Ocean View Гатэль, гэта па тыпу з відам на акіян, якраз такі вельмі пераклікаецца з назвай для Колдран Лейк, якраз такі для возера, якое як бы не возера, яно акіян.
Мары містера Зейна дакладна зробіць Брайт Фоллс месцам як это? Ну, стануць знакамітымі дзякуючы гэтаму. Так. Калі яго мары стануць рэальнасцямі. Члены камуны дакладна адчуваюць тое ж самае, бачыць Зейна як чалавека дастаткова заслугоўваючага пакланення, нават трошкі нагадваючы культ. Чалавека, які вядзе сваю пасту, каб пашырыць яго розум і дасягнуць найвышшага стана мастацкага натхнення з дапамогай магічных грыбоў. Калі Bright Falls Records, гэта, я так разумею, студыя запісу, не будзе забараняць выкарыстоўванне нелегальных наркотыкаў, мы спадзяёмся, містер Зейн... Так, зараз код закрыў. Ого, ось. Містер Зейн нанясе нас на мастацкую мапу. Вельмі цікава. І карацей, ён прыехаў сюды. Калі верыць гэтай натацыі, то, ну, калі яна праўда, то атрымліваецца, Томас Зейн рэальна жыў тут, а ён потым напісаў паэта, і мне падаецца, паэт, якога ён напісаў, вось гэты паэт, глядзіце, як бы першае кіно Nightless Night. Гэта Алекса Кейсі адпраўляюць забіваюць і запіхваюць у цёмныя прастору, так? Гэта першая падзея. Потым, дзякуючы гэтаму, вяртаецца па тыпу Алана Вейк, але ён выглядае як Томас Зейн. Таму што ў кіно граў Томас Зейн і граў Алана Вейка. І атрымліваецца Томас Зейн, усё, не, яно ўжо, Я спрабую нават гэта проста зачапіць, і яно ўсё, разумееце, ўсё ў цыкл заходзіць. Кожная мая спроба зрабіць нейкую па тыпу ланцужок падзей, ён замыкаецца сам на сабе, таму што атрымліваецца, што як бы у нас ёсць і падвойныя яшчэ варыянты падзей, то бок яны падвойныя, патройныя. Хто насамрэч выбраўся тады, калі ў кіно, хто выбраўся? Томас Зейн альбо Алан Вейк? Тады, з-пад возера. Калі гэта выбраўся Томас Зейн, то ён жа пра сябе атрымліваецца і напісаў. А потым ён прыехаў сюды і зрабіў Том Паэт, так? І Том Паэт быў потым заперты ў доме, у гэтым цёмнай рэальнасці, у першай частцы, так? Замест Алана Вейка. Потым у гэты жа дом трапляе Алан Вейк, які, магчыма, выбраўся перад гэтым з калодзежа, то бок, альбо, складана. Можна сказаць, што проста гэта адна і та ж... я бы сказаў так. Увогуле, гучыць так, быццам бы... І гэта не цыкл, а спіраль. Ну так, гэта... Вось, яно само... Як бы, я разумею, што ў гэтым як бы задумка. І... яна вельмі... Разумееце, калі б яны проста зрабілі яшчэ ў іншым парадку... Просто веданні, которые нам веды падаюць вельмі удалым чынам. Яны задаюць больш пытанняў, даюць больш пытанняў і больш разважання. Калі гэта ўсё бы яны перамашалі, то была бы проста бязглуздзіца, так? І гэта і так складана разумець, але калі яны падаюць гэта роўна ў тыя моманты, калі мы ведаем папярэднія веды ў нас ёсць, вось зараз увогуле ідэальны момант, мы ведаем пра Томаса Зейна і жанчыну, так? Але, зноў жа, калі б я праходзіў за сагу, я не ведаю, як бы я гэта ўспрымаў. Што у нас тут? Электрычнасць выключана, кіно не паглядзець. Ну, ўсё. Я такое анімэ Узумакі. Мне падаецца, нават не чуў. Там права... ведаю. Я паглядзеў. Амаль паглядзеў поўнасцю. Тосьці у ванне з ёй. Цемра. Так, давайте поглядим. Это вельмі важно, потому что нават прачытана была часткова. Эммет забраны, я не прачытаў папярэднюю. Эммет Элвуд, з яго было дастаткова. Уся яго жыцця было акружана тымі ж... Як это? Карацей, дурнымі людзьмі ў горадзе. Я зараз просто шмат синонімаў, і зараз мне нешта не хочацца прыдумваць іх, згадваць усе гэтыя словы. І бясконцыя плёткі, заўсёды суюць свае нос, куды не патрэбна.
перажоўваюць ежу зачыненымі ртамі, не моюць свае рукі пасля таго, як ходзяць у туалет, кранаюць рэчы, кранаюць усё. Сусвет ішоў да д'ябла, і вось зараз закрэсленая частка, перапісаная. Ён назіраў тым дзень за днём аб тым, як усе цудоўныя рэчы ў жыцці, у жыцці, у Брайт Фолз пашкоджваліся і знішчаліся назаўсёды. У гэтага будуць вельмі жудасныя наступствы. Эмет уяўляў шмат разоў, як яны заплацяць за гэта. Ён вельмі шанаваў свой гнеў, дапамагаў яму расці. І зараз гэта было відавочна. Яно ўжо выбралася наружу. Жудаснае і непрыемнае. Яно дасягнулася яго сваімі яны дакрануліся да яго сваімі немытымі рукамі. Так. І потым ён бы іх збіў. Так, Сінтія Вівер. Сінтія Вівер не падабалася быць старой. Яна была чалавекам, які робіць штосьці. Яна была ваяром. Зараз ванная пужала яе. Яна баялася, што зламае сабе калена, як, не хіп, гэта, бок, карацей, як Норман. Сінтія заўсёды трымала яе ліхтарык блізка, каб утрымліваць цемру. О, дражэнькі, мой ліхтарык. Мне падавалася, я цябе згубіла, казала Сінтія. Гэта вяртала ёй усмешку на твар. Так. Гэта цябе парадуе, моя даражэнька, сказаў голас. Мужчынскі голас. Тосьці з ёй у ваннай, у цемры, лямпачка узарвалася. Лямпачка зламалася. Яна павінна была замяніць яе некалькі дзён таму назад. Як яна магла забыцца? Так. Яна паслізнулася, убіраючыся з ванны. І зараз яна ляжыць у ванне. Яна падняла сваю руку. Яна выглядала неправільна. Занадта шмат рук. У цёмнай цемры, без ніякага адчування верха і ніза. Яна была пад вадою. Цёмныя формы цягнулі яе ўніз. Цёмная вада націскала, спрабавала пранікнуць унутры яе. Яна закрычала. І гэты крык вырваўся бурбалкамі. Так. Наконт Узумакі. Я забыўся пра, назву, але так, гэта па Джунджі Іта, так? Зроблены Узумакі гэты серыял. Ён там, я праглядзеў, там анімацыя трошкі такая аніякая. Намалявана крута, анімацыя дрэнна зроблена неяк. Я яго не даглядзеў, але, Джунджі Іта падабаецца. Але недзе павінен быў пункт уваходу гісторыі, хто быў першай, Янькай ці курыца Зэйнцян. Я думаю, якраз такі Алан Вейк гэта гісторыя без кропкі ўвахода. У гэтым і сэнс, гісторыя. Мы проста трапляем у яе у пэўны момант, калі яна на новай вітке сваёй спіралі, і таму мы не можам бачыць усяго малюнка нармальна, таму што, штосьці ўсё адбылося адначасова ў выніку. Гэта, няма такога. Гэта ўскладняе разуменне, і у асабісці, калі яны спрабуюць распавядаць далей сюжэт, як паглыбляюцца ў яго, гэта ўскладняе ўсю сітуацыю, але я не думаю, што яны дадуць адказ на гэта. У прынцыпе, было б няблага, калі б далі, шчыра. Яны дастаткова пагуляліся з нашымі гэтым самымі эмоцыямі і вось гэтым усёй складанасцю, але ў пэўны момант, можа, варта было бы даць адказ проста, каб супакоіць фанатаў. Зноў жа, можа, лепей не трэба, таму што можна на аснове гэтага можна працягваць рабіць яшчэ контент. Можна працягваць, калі ў гісторыі няма зразумелага нейкага, вось гэтай зразумеласці, то тады гісторыя таямніца здаецца таямніцай. Калі я глядзеў Джунджі Іта, у мяне валасы на нагах уставалі. Гэтае самае. Джунджі Іта, я не ведаю, мне яго коміксы ўвогуле вельмі б'юць па тыпу балявых кропках. Таму што прымусіць цябе баяцца гэтыя самыя, я не ведаю, там у яго коміксе ёсць пра вакно, якое ўсё, ты пачал выглядаў у вакно кожны дзень, і быў домік насупраць. Але з кожным днём вакно насупраць станавілася ўсё бліжэй.
Ось такая. І гэта Дзюндзіта можа прымусіць вас баяцца рэчаў, якія, блин, нахрен, ну, падавалася бы абсурдным баяцца. Вось, ну, са спіралямі, напрыклад, такія вось. Вельмі любіць ён пагуляцца з розумам, карацей, вельмі крута. Так, гэта сам пра Одзіна. Давайте яго дадатак. Чаму маці з'ехаў? Ну, маці з'ехаў таму, што гэта самае, Тор быў нестабільны. Браты Андерсены. Сінція ждала запіс. І гэта самае, Тор закахаўся у Сінцію Вівер, і ён бы зрабіў усё, што яна скажа. Тор... Так, чакайце-ка. Куды гэта ідзе? Сінція і Тор, вось гэта. Гэта кавалак. Гучыць жудасна пра акно. Там кабзда. Ну, тыпу, чэл пераехаў, у яго не было грошай, і ён, тыпу, нешта бачыў у вакне насупраць, там, ну, у доме, ну, не закінутым, не важна. Ён нешта там бачыў. І потым з цягам часу просто, ну, ён бачыў там рэчы, ён закалаціў свой... і там вакно, ён уехаў у дом, у якім вакно было закалочана, по-моему, альбо насупраць было вакно закалочана, нешта такое. І, карацей, вакно пакрыху быццам бы станавілася бліжэй. Людям з трывогамі лепш не глядзець. Ну так, не, там Дзюндзіта мае, у яго вельмі крута атрымліваецца залезці пад скуру, скажем так. У яго яшчэ вельмі спецыфічны стыль малёўкі. Ну, ён увогуле робіць мангу, так? Дзюндзіта, ён мангака, так? Але па яму ёсць серыял, які набор яго хорараў. Серыял, дарэчы, часам не працуе. Ну, таму што некаторыя рэчы, як Дзюндзіта робіць, яны працуюць толькі ў гэтым самым, у коміксе. І вельмі крута працуюць. Я не вялікі фанат коміксаў, шчыра, не вельмі люблю іх чытаць. Неяк мне млосна ад гэтага. Але ёсць такія рэчы, якія варта паглядзець. І Дзюндзіта, калі вам падабаюцца хорары, Дзюндзіта я вельмі рэкамендую паглядзець канкрэтна коміксы, таму што ўсе адаптацыі, яны могуць быць не такімі ўдалымі, як канкрэтна, ну, гэта працуе. Некаторыя рэчы, апавяданні, гэта ведаеце, як розніца кніга і кіно, так? Некаторыя рэчы, прыёмы, якія можна выкарыстаць у апавяданні, іх нельга выкарыстаць нідзе, акрамя вось мангі. Яны ў кнігах нават працаваць не будуць, яны толькі ў мангі працуюць. Калі ты яшчэ не прачытаў, што адбываецца, але ў цябе ўжо ёсць веды аб тым, што будзе далей, потому што ты бачыш малюнак раней, чым чытаеш. Вось такія прыёмы. Вось, ну, такая мелкая дэталь, але вось як прафесіяналы могуць гэтым карыстацца, гэта вельмі крута. Вось, і па яму, па Дзюндзіта ёсць серыял па нетфліксаўскі, які, у прынцыпе, зборнік яго расказаў некаторых. Вось, там, напрыклад, дзеці і марожанае, ну, вось такое там ёсць вельмі пазітыўная штука, кабзда. Можна спыніцца купляць марозіва сваім дзецям просто таму, што вы, блин, паглядзелі гэтую серыю. Вось. У Узумакі гэта ўвогуле пра спіралі, карацей. Цэлы серыял пра хорар спіралі. Вось. Абсалютна абсурдна. Ну, некаторыя рэчы абсалютна абсурдны. Пры гэтым Дзюндзіта супер пазітыўны чал. Такі, ну, аўтар мангака, вельмі цікавы персонаж. Так, Сінція добралась до Тора, і так, каб ён не дабярося до нас. Сінція Тор. Тор закахаўся ў Сінцію, але потым яна стала забраная. Цемра пачала выкарыстоўваць Сінцію для того, каб добрацца до нас. Ну, да яго і раздзяліць нас і яго. Так, рытуал. Давайте рытуал. Кавалак рытуала ёсць у нас. Запісы. Сінція паспрабавала затапіць запіс у яе ваннай. Ведаем, дзе. Мы ведаем, дзе не хапаем. Зараз трошки мы гэтага не рабілі, трэба сабраць. Толькі есть одна копія гэтага запісу, гэтай песні. A bathtub, a pond, a lake. There's a theme here. Ось, і, дарэчы, я не памятаю, па-мойму, з гэтым самым. Канкрэтна Дзюндзіта, вось гэтай гісторыі, пра якую я кажу, з вакном. Яе, па-мойму, адаптацыі няма. Вельмі крутая гісторыя. Ну, просто вы можете не знайсці яе ў іншай адаптацыі, акрамя як у мангі. Але, зноў жа, там іх шмат, ён іх шмат робіць, і...
вы можете яшчэ і знайсці штось для сябе, потому што я далёка не ўсё глядзеў у яго. Код 273. Бляха. Я ждаю дачытаць. Роза, калі ты пабачыш гэта, калі ласка, нагадай мне... нагадай, калі ласка, жыхарам нашага дому, каб пакінулі мае рэчы ў спакою. Мне падаецца, яны мяне ненавідзяць. Тут павінна нешта быць, тут павінна быць гэтая пачвара. Ну не можа быць, каб яе не было. Музычка яшчэ напружуючая. Два, 7, 3. Оп, запасны. Зараз вылезе, так? Зараз скок. І на мяне скрымак. There. Power's back on. Святло вярнулася, але гэта не пазбаўляе нас ад магчымай пачвары. О, лісточак, які я пропусціў. Так, давайте-ка прочитаем эту сторонку. Манускрипт. Барри змагаецца з мастакамі. Уиллер быў агентам вельмі маніякальна-дэпрэсіўнай селебы, карацей, пісьменніка Алана Вейка. Вейка было шмат некалькі залежнасцяў, і ён ужо быццам бы спрабаваў самого сябе забіць. Так, Уиллер бачыў даволі шмат чаго. Ну, побачыў на сваім жыцці. Уиллер заплаціў шмат грошай за добры шыринг, я не ведаю. Не ведаю, што такое шыринг. Ну, па тыпу, у сэнсе, гэта сленг, тут відавочна, і я не вельмі ўпэўнены. Хутчэй за ўсё нешта гэткае. Ён упэўніў сябе, што ўсе кашмары ён бачыў, які бачыў, які правялі для таго, што Вейк утапіў сябе, гэта проста яго было ўяўленне. ПТСР. Зараз ён прымаў пілюлі, каб трымаць цемру, цені далей ад свайго сна. Але Андерсены былі чымсьці іншым. Кашмары зноў пачыналі набліжацца, альбо, магчыма, гэта былі наркотыкі ў паветры. Уиллер спадзяваўся, што гэта былі наркотыкі. Андерсены былі старымі вампірамі. І пасля кожнай падзеі і кожнай працы і вечарыны, якая была пасля гэтага, патрэбны былі тыдні, каб вярнуцца назад. І яны ніколі не вярталіся назад поўнасцю. Кожны раз Уиллер чакаў, што яны зламаюцца. Лепш скрымеры, чым ачыўка ЕГС. Я бачу твою лютую ненавісць да ЕГС. Я пачакаю беладаптацыі мангі на Анібеле. Было бы цудоўна. Мангу наўрад ці чытаць буду, але хоць даведаўся. Глядзі, гісторыі Дзюнджі Іта звычайна такія... Яны вельмі кароткія. То бок гэта літаральна прачытаць на 10-15 хвілін. Яго гісторыі, звычайна, гэта вельмі кароткія гісторыі, звычайна, не заўсёды. І там хапае такіх, якіх можна прачытаць, ну, літаральна за 15-20 хвілін, але потым вы будзеце хадзіць некалькі дзён і думаць толькі нахрен пра гэта. Ён умее, ну, там рэальна, ну, чэл умее. Конкретно так. Вам не патрэбна доўгая нейкая доўгае шматгадзіннае там чытво, каб знайсці ашмураную гісторыю Дзюнджі Іта. Што за гукі?
Кто ты? Где ты? Shit. Бляха. Careful, Saga. Як ведаў. Что у нас тут? Я не могу гэтага нічога скласці, мне няма ўжо куды. Лера. Ну, хоць гэта могу пакласці, трошки ёсць месца. Хутенька атрымаць траўму. Так, экстренны курс па атрыманню траўмы. Гэта вось Дзюндзіта вельмі крута. Дзякую, каб я на хутары пасярод ночы і леса тузаўся ад кожнага гука. У яго звычайна яшчэ урбаністычны, ну, не заўсёды, але ў яго ёсць такія, ну, я не ведаю, на мой погляд, ну, тое, што мне трапляла, гэта былі ў асноўным урбаністычныя такія кашмары. То бок, нешта жыве ў вентыляцыі, вось такое. Ну, я не памятаю, яго быў такі расказ альбо не, ну, але вы можете тэма такой прыкладна сабе ўявіць. Можа быць, невялікі гарадок у Японіі, вось такое, ну, яго можа быць тэматыка. Ну, у любом выпадку, карацей, тыя, хто незнаёмыя, я вельмі шчаслівы вам паведаміць, што ёсць такі аўтар, і калі вы нават не вялікі фанат мангі, калі вам падабаюцца хорары, скажем так, калі вы любіце пужалкі, і пры гэтым не пужалку, якая будзе такая вось, як зараз скрымеры выскокваюць, так? А калі вы жадаеце, каб вам, ну, па тыпу пад скуру спрабавалі залезці. Калі вы вось такой вось канкрэтна ваш стыль хорараў, вось ваш стыль хорараў, то гэта вось яно, ну, Дзюндзіта просто там да халеры такога. Так, пластинка. А зараз двері зачинені. Було занадто поздно? Так, мне потрібна ж пластинка, так? Яна була під водою. Давайте проверим старих. І все у їх порядку. Яны ж там звонку все яшчэ. Жудики новогрудка. Stormy. Don't go getting any ideas, Norman. This is the designated muster point, not a date. Окей. Старые адпачываюць. Я думаю, шмат у каго былі ў дзяцінстве страхі, што са зліва ў ванне тая дзірка, якая не асноўная, дадатковая вышэй, такі пэўны ён і распаўсюджвае. Вось, ну, такога па тыпу нешта вылазіць. А ён па тыпу Дзюндзіта доўга, ну, вельмі любіць гуляцца з тым, што не чаканне проста ебака пад гэтай самай, пад, ну, пад тваім, карацей, пад ложкам, напрыклад. Не, нешта звычайна гэта такая штука, што ты, ну, абавязкова будзе майндфак нейкі, не тое, чаго вы чакаеце. Ён любіць вельмі гуляцца з чаканнямі. Ну, гэта прасцей вам паглядзець, пачытаць. Ну, і кашмары пачалі пролазіць. Гэта літаральна старонкі Алана Вейка. Блин, я зноў знік чат. Зараз, момент. Ось, ёсць. У паляўнічых на прывідаў было нешта накшталт гэтага. Так, ну, ёсць розныя спосабы, карацей. Оп, нешта ўпала. У гульне, у сэнсе. Гэта цытаты гэтага самага Алана Вейка. Ты ў парадку? Стары. Час кончываўся. Там б'ецца нешта. Было занадта позна. Яна была пад вадою. Давайте зайдзем у іншы пакой, а? Я вельмі жадаю паспрабаваць. Ведаеце, я жадаю паслухацца Аці і не адчыняць дзверь пісьменніка. Увогуле нават не спрабаваць гэтага рабіць. Але ў той жа момант я жадаю гэта зрабіць, каб паглядзець, а што будзе. Ну, потому што гульня зробіць у гэты момант. Я паспрабую зараз у пакой пісьменніка пайсці. Будаванне дома Вальхаллы.
Барі Віллер адмяніў туру старых багоў, адазваў яго, і ўсё было скончана. Ён не мог вытрымаць ідэю яшчэ аднаго кліента, які памрэ на яго руках. Віллер заснаваў так. Set up foundation with the sales. Ён заснаваў з прадажнікамі альбом найлепшых хітоў. Ён выкарыстаў грошы, каб пабудаваць вось гэты дом у Вальгалу. Старыя заслугоўвалі гэтага. Стары маёнтак у Брайт Фоллс. Віллер надняў кантрактара, які перабудуе стары to have it refit. Наняў кантрактара, які перабудуе яго як у дом прастарэлых. На гэты момант Віллер адчуваў сябе вельмі добра. У яго было залатое сэрца. Яму не патрэбна было ні аб чым шкадаваць. Віллер пакінуў сваю працу кантрактару і вярнуўся ў Нью-Йорк-Сіці. Ён скончыў сваю частку. Гэта, дарэчы, з гэтага моманту мы чытаем частку, якая перапісана Аланам Вейкам, наверх яшчэ. Ён скончыў гэтую частку. Гэта быў час перагарнуць старонку, шчыра. Гэта вось літаральна тут так і напісана. Новы лісток, але хутчэй за ўсё гэта маецца на ўвазе ўсё ж такі старонка. Кантрактары зразумелі, што Віллер з'ехаў зусім. Яны ўзялі грошы і збеглі. Пасля таго, як прыйшлі дажджы, дзюркі пачалі з'яўляцца. Ён зрабіў гэтай гісторыі так, ён пакінуў быццам бы, ён не змяніў, ён званіў толькі невялічкі кавалак гісторыі, скрэч, так, каб канкрэтна у Віллера было ўсё ў парадку, каб ён спакойна мог ужо адпачыць у Нью-Йорку. Пры гэтым ён, у гісторыі гэта ўсё яшчэ хорар гісторыя, ён павінен быў зрабіць так, каб з маёнткам было нешта не так. Мяне пужалі і цікавіла, калі робіцца бясконцы калідор. Ілюзія двух люстэрак насупраць. Мяне пужала і цікавіла, калі робіцца бясконцы калідора. Ілюзія двух люстэрак насупраць. Гэта ў сэнсе у рэальным жыцці? Вось гэта ўсё зразумеў. Калі ты ў ваннай, напрыклад, два люстэрка скарыстаеш і атрымаеш сабе бясконцы калідор туды. Зразумеў. Я вельмі выбач, Аці, можна мне, калі ласка? Можна я... Давайте захаваемся. Я не магу утрымацца. Я захаваюся і зраблю гэта. Дзе там захаванне? Яно ўнізе дзесьці было. Вось тут? Не тут. Альбо на другім паверсе. На другім паверсе, я не туды пабег. Так, захаваліся. Я нават асабістае захаванне зраблю. Ну-ка. Паспрабуем засці хутчэй за ўсё, гэта скончыцца тым, што Аці нас папярэдзіць і скажа не-не-не-не-не, ў ніякім выпадку, мадама. Давайте. Пакой пісьменніка. Не, тут дзверы зачынены. Нельга. Ну ладно, окей. Я паспрабаваў. Гульня не дазваляе гэтага рабіць. Ну і ўсе астатнія дзверы зачынены, ў прынцыпе. Ну, чакана, ў прынцыпе, ўжо было. Разнесены пакой поўнасцю. Што ў яе тут ёсць? Гэта яна жанчына з ліхтаром. Гэта я памятаю ў першай частцы. Станцыя, гэта самая электрычная станцыя. Я памятаю, гэта было яшчэ, у першай частцы. Ліхтар. Цінція абаранілася гэтым, бачце?
Наведал наконт цёмнай прысутнасці. Бачыце, там вось Том Зейн і яго жонка зацёртая па твару. Бабка дастала ўжо. А яшчэ яны там адбіраюць боты, бо... Так, чакайка. Пра гэтая самая гаворка была, пра розныя штукі ў ваннах. Так, у акеане лёгка можна сустрэць змяю ва ўнітазе, ці паўкоў у Аўстраліі. Вось таму я туды нахрен не паеду ніколі. А яшчэ яны там адбіваюць боты, бо змяюка лёгка залезть туды. Вось гэта таму я там не нагою туды. Яна і захоўвала клікер. Яна любіла Зейна, наколькі памятаю. Ага, яна не любіла, атрымліваецца, яго сапраўдную жонку, з якой ён прыехаў. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. I feel like I'm missing some context here. Пытацца быццам мне тут не хапае кантэкста. Такое адчуванне, што гэта вось канкрэтна вось гэта проста сцэна з першай гульні вось гэта з... Я памятаю, у мяне нешта такое ўспамін пра гіганцкую колькасць ліхтароў, і вось зараз, калі яна з'яўляецца, я нешта яе ўзгадываю пакрыху, але вельмі так сказана. Для вельмі асаблівай жанчыны. Тор адправіў ёй. Дамба. Яны здагадваюцца, наколькі ёй падабаліся розныя аб'екты, якія прыносілі электрычнасць. Цёмная прысутнасць выкарыстоўвае памяць людзей, каб змяніць іх. Я спусцілася уніз сёння, каб праверыць святло. Я не давяраю Блуму, каб ён гэтым займаўся. Ён занадта павольны. Але становіцца ўсё складаней і складаней мне, каб да іх дацягнуцца. Я не магу працягваць занадта доўга. Лямпа Тома знікла. Лямпа з анёлам на ёй. Лямпа Тома. Лямпа, якая ёсць у гэтага самага Алана Вейка, гэта лямпа Тома. Тома Зейна. І ведаеце што? Ведаеце што? У сваёй мары Алан Вейк яго Аці прызнае як Тома, і ён заўсёды кажа, што ён Том. І Аці кажа, што слухай, Том, ты пакінуў сваю гэтую самую, свой ліхтарык у скрынцы з гэтых самых, з падабудку. І вось ён ліхтарык нам гэты даў. Потым я нам даў фатаграфіі, гэта і ты, тыпа, Том, ты пакінуў. Ці версія падзей у Алана Вейка гэта падзеі Тома? Один варыянт. Альбо... Я не разумею. Не складаецца ў мяне пакуль. Так, там ляжала коробка з падабудку, у якім быў клікер. І святло, каб існасці не маглі дабрацца пра святло. Ага. Окей. Знікла лямпа Тома. Яму заўсёды падабалася гэтая лямпа. Яна знікла з майго пакою. Цемра ўжо тут, пасля ўсіх гэтых гадоў. Яна забрала лямпу Тома. Я ведаю, што яна гэта зрабіла. Святло знікае ўсё хутчэй і хутчэй. Не засталося нікога, хто можа яго спыніць. Я не магу самастойна гэта зрабіць. Больш не магу. Мне нічога больш не засталося ад Тома. Я не ведаю, што я збіраюся зрабіць. Мне патрэбна лямпа Тома. Мне трэба вярнуць лямпу Тома. Мне трэба вярнуць Тома. Гэта вось увогуле самае пужаючае сярод гэтага насамрэч. Цені рухаюцца. Не засталося больш святла. Няма больш лямп. Я не магу знайсці я не магу знайсці, як выбрацца з пакою. Хтосьці зачыніў дзверы. Ці я зачыніла іх. Магчыма, Том гэта зрабіў. Ён, магчыма, зрабіў гэта, каб трымаць у мяне ў бяспецы. Ён такі добры чалавек. Барбара не заслугоўвае яго. Том мог бы знайсці кагосьці палепш. Куды знікла лямпа Тома? У мяне была яна. Мне падаецца, ён забраў яе. Ну, гэта добра. Яна ўсё ж такі належала яму. Цені зноў рухаюцца? Ці я напісала гэта? Не мае ніякага сэнса. Тут няма ніякіх ценяў. Толькі я. Том і я, назаўсёды. Я знайшла нешта дзіўнае, калі была ўнізе. Газетны артыкул наконт Тома. Але ў ім яны называлі яго стваральнікам фільмаў.
Том не ствараў фільмаў, ён быў паэтам, цудоўным паэтам. Я, знаеш, пашукала навокал і знайшла гэта самае, як это, прадметы, якія, магчыма, належалі Тому. Ну, як это, кіношныя прадметы, якія, магчыма, належалі Тому. Што здарылася? Гэта неправільна. Я ведаю, што яно неправільна, і нават кропкі няма, не скончваецца сказ. Глядзіце, я, мне падаецца, прадзяўбаўся. Там унізе, по-моему, можна было выкарыстаць гэты самы. Вы бачыце, зараз прабяжымся назад у падвал. Мне падаецца, там можна было выкарыстаць гэты рыштунак кінематографа. Яна зараз сказала пра гэта, я такі, я на абратнай дарозе не паспрабаваў яго ім скарыстацца. Давайте збегаем зараз туды, паспрабуем скарыстацца і вернемся назад. Таму што я ўпэўнены, што пласцінка дакладна нас прасуне наперад. Том, з'яўляючыся паэтам, трапіў у пастку, напісаў усё жыццё Алана, упісаў яго гісторыю клікер, каб Алан мог яго дастаць, так думаю. Мне складана сказаць, ну, таму што не зразумела, што было раней. Так, а Том рэжысёр, гэта, магчыма, Том, створаны чорканнем скрэча. Опа, пачакайце, лісток. Памятайце, набудзьце больш корак, значна больш. Стары рыштунак працягвае іх выбіваць. Я таксама гэта прапусціў. О, пачакайце-ка, вось, ён працуе. І вось ён пайшоў у гэта сама. Выглядае так, Кейсі. Што адбываецца? Это зноў 15-хвілінная версія Nightless Night. Мне цікава проста каментары ад гэтай самай. Не, гэта не поўная версія. Это скарочаная версія. У яе дадаўся яшчэ каментар на гэта. Добра, можна выбірацца зараз. Наконт таго, што Том рэжысёр быў напісаны Аланам Вейкам, верагодна. Ну, тут ўсё залежыць ад таго, якую мы канкрэтна выкарыстоўваем, што мы верым у сапраўдны таймлайн падзей. Так? То бок вось гэта ўсе разважанні, яны ўпіраюцца ў тое, што мы верым у то, што з'яўляецца сапраўдным таймлайнам. Калі падзеі ў гульне, ну, па тыпу, вось як мы гуляем, па тыпу, першая частка, другая частка, яны насамрэч не пераблытаны ў часе, то, ну, і адбываюцца адна з адной, то твая версія, хутчэй за ўсё, правільная. Ну, то бок, атрымліваецца, спачатку быў Томас Зейн, і Алан Вейк рэальна вось тады там сустрэўся, і гэта ён не па-за межамі свайго часу упісаў Томаса пазней, то бок, Том мог быць створаны Аланам Вейкам увогуле. Такая падзея, разумееш, поўнасцю увесь Том Зейн. Магло быць яго версіяй падзей. І калі мы, ну, лічым вось, што гэты таймлайн, як бы, у якім парадку гульня адбываюцца падзеі, гэта сапраўды парадак падзей, як яны, ну, да чагосьці уплываюць, то гэта правильно. Ну так, я больш веру ў сапраўдны таймлайн. Ну вось, проста глядзі, калі мы не давяраць яму, таму што у нас ёсць нагода гэтаму не давяраць, гульня сама кажа, у тое, што знаходзіцца ў цёмнай рэальнасці, яно па-за межамі часу. І яно можа, усе падзеі могуць адбывацца ў абсалютна рандомных парадках. Ну, яно, з-за таго, што яно ўплывае на рэальны сусвет, у нас у выніку можа быць поўная блытаніна, што было раней, што пазней. І гульня гэтую тэму таксама падтрымлівае. Таму што мы знаходзім нататкі таго, што яшчэ адбудзецца. То бок, ну, сцэнарай, які яшчэ толькі напісаны. Вось такая праблема ёсць. Падаецца, бо... я то ўзаемадзеянне з дзвярыма было. Так. Профайлінг з'явіўся на Сінтію. Наконт Томаса Зейна.
Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination. The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. An old flame. Maybe Tom was taken. Так, у нас есть нотатки. Запись журнала Синтии. Яна боялася, чула гуки. Так, а есть у нас куда это подставить? Синтия и Тора? Вот это? Тора досылал ей подарунки. Добре, нарешті ми можемо взяти эту кружелку. Заберем її. А, ось це на записи. Усе, мені подається, ми тут. А, блін, я ще листочок. Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow, Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. Так, манускрипт. Нормально прочитати його. Сінтія і Том. Сінтія Вівер усміхнулася. Згубілася без її ліхтара? Ні, гэта безглуздзіца. Сінтія адчувала сябе як маладая дзяўчынка у каханні. Сінтія кахала Томаса Зейна. Але Том глядзеў толькі на Барбару. Барбара была праблемай. Том побачыў гэта ў канцы. Сінтія была тут, каб суцешыць яго. І потым, калі ён пакінуў яе, Сінтія чакала годы чакання. І зараз закрэсленая версія. Ну, дадаткова яшчэ тое, што нешта закрэслілі і перапісалі. Зараз Том вярнуўся да яе. Яны будуць разам пабачыць сусвет. Яна заўсёды жадала пабачыць Нью-Йорк. Яны былі там, у цудоўным гатэлі. Яна прымала ванну. Яна бы стала так же сама, як Барбарай. Не, лепей. Яна патоне ў цёмнай вадзе. У Томе. Зараз не закрэслены варыянт. У Тома былі ворагі, якія планавалі супраць яго. Сінтія разабралася з і потым ідзе закрэслены варыянт. Гэтым жудасным чэлам Андерсонам, Торам, заўсёды тыркае ў людзей сваім молатам. І потым зноў нармальны. Ён атрымае па заслугах. Усё, што заўгодна дзеля Тома. Ён выкрасліў кагосьці і паставіў на яго месца Тора. Для таго, каб гісторыя была ў тым русле, якое патрэбна. Ён падставіў Тора. Навошта ён гэта зрабіў? Добра. Прывітанне. Вітаю, Чпотэта. Здаецца, дарэмна вы на цвярозу намагаецеся штось тут разумець. Дык гэта сэнс у працэсе. Ну, гэта як бы робіць праходжанне значна цікавей, чым проста, ну, ісці куды кажуць. І вось яна, ёсць кружэлка. А вось яна зноў. Блін. Это скончыцца сёння, не? Я магу яшчэ крок зарабіць. Зараз мы хутчэй за ўсё будзем змагацца ёй, так? Я разумею, у оверлапе мы будзем з ёй, ну, гэта ўжо відавочна. Для тых, хто не разумее, што адбываецца, ну, гэта нармальна, па-першае, поўнасцю мы самі не разумеем, але агульна, я чуў гук, але агульна, што мы спрабуемся, намагаемся зрабіць? Мы спрабуем... Так, давайте на святло выйдем. Што мы намагаемся зрабіць? Мы спрабуем адчыніць, зрабіць рытуал, выканаць рытуал, які адчыніць праход у оверлап, месца паміж рэальным сусветам і цёмным месцам.
І, звычайна, мы там боса ўб'ем. Ну, шчыра, вось прыкладна гэтым займаемся. Але гэта дазваляе нам неяк прасунуцца па гісторыі кожны раз. А ё-моё, это плаваючы пашвара. Блин, перезарядить потрібно. Есть? Даволі просто, шчыра, калі не забывацца ліхтаром карыстацца. Але толькі дзве вярнулася стралы. Цікава. Астатнія тут засталіся, альбо што? Ну добра, у любым выпадку у нас ёсць. Мы трошки выкарысталі стрэл. І мы зараз вызвалілі месца, не? Не, нам патрэбна яшчэ 2 стралы згубіць, каб з'явілася месца. На вуліцы ёсць хто? Дарэчы, рэабілітацыйны цэнтр. Я магу яго зазірнуць? Я бы жадаў... Давайте забяжым літаральны крок зробім у рэабілітацыйны цэнтр. У нас ёсць зараз доступ картка гэтая. Мы, можа быць, штосьці, калі прапусцілі ў рэабілітацыйным цэнтры, ну, у цэнтры адпачынку, мы можам гэта зараз забраць. Ёсць у нас нешта зачыненае? Адныя дзверы, якія шчыра не вельмі важны ў гульне. Адныя дзверы, я адныя дзверы не адчыніў. Давайте пойдем праверым их. Путенько. Раз уж мы тут. Уже за все не халера тут важного няма. Яна адчынена, толькі я не літаральна, просто дзверы зачыненыя, я не зазірнуў. Так. Лісток. Это уже хутчэй за ўсё састарэлы лісток, а нам сюжэт не патрэбны. Гейл забраны. Хто такі Гейл? Гейл Бэрроуз глядзеў на гэты самы на рэнтген сваёй грудзіны. Яно было ў яго левым лёгкім. Я адчувалася як чорная дзюрка. Дзюрка ў цемру. Яго было чуванне, быццам бы ён тоне. Ён закашляўся і зноў кашляў, і зноў кашляў. Так моцна кашляў, што яго ўсё цела і душа адчуваліся быццам бы скручаныя і Мэнголд, я не ўпэўнены. Уверх уніз, на выварант. Кожным кашлям чорная дзюра расла ўсё больш. Адчувалася прыемнай. Яна разрывала яго, але адчувалася прыемнай. Гейл паміраў. Цёмная дзюрка была ўцягвала ўсё добрае, што было ў ім. Ён уяўляў сабе, як глядзіць скрозь яе, у цемру. Цёмная дзюрка усміхнулася. Гейл не мог пазбегнуць яе гравітацыі. Ён пакланяўся ёй. Гейл прыносіў ахвяры ёй кроўю. Это, я так разумею, Гейл — это вось той плывун, якога мы знайшлі. У нас Гейл Бэрроуз. Бла-бла-бла, деменцыя. Трэба, каб ён быў прывязаны заўсёды. Пакуль не будзе знойдзена доза, яка будзе пераадольваць яго агрэсію. Ну, вось атрымліваецца. І ўсё. Гейл — это маг з Baldur's Gate 3. Ну то бок это пра яго. Ну, лагічна. Я бы яшчэ пажартаваў пра дзюрку ў яго грудзі, але гэта спойлеры. Выбуховый жар. Добренько. Так, ну что, у нас осталось апошняе. Запускаем ритуал, запускаем песню.
Так. The song will show me the way. Look in the mirror, the cobwebs of my soul, on my face forever. Переход в оверлап. The overlap is uncomfortable. Окей. Давайте хутенько. У нас з'явілося яшчэ штосьці. Ну у нас запісы гэты на радыё, я так разумею. І яшчэ справа наша. Кавалкі дадаліся. Тінці Тор. Тінці робіць усё гэта дзеля Тома. Яшчэ одна маска для цёмнай прысутнасці. І вось ён наш оверлап, які у Сінці Tor's знаходзіцца. here in the overlap. Gotta find him and get the fuck out. Ратуем Тора і ідзем адсюль. Факты і фікцыя. Песня ўзгадвае чалавека, ад якога я з'ехаў. Магда маці з'ехала ад Тора. Не, пачакай-ка, Тор з'ехаў ад кагосьці. Хто яе тата? Тата Сагі. Таму што заўсёды казалася пра праблему з дзядамі, але пра тату ўвогуле не ўзгадвалася. Хто тата Сагі? Я не здзіўлюся, калі Томас Зейн шчыры. Так. Оверлап, я ўвайшла ў яго, сыграўшы гэтую песню. Overlaps require pieces of art to enter. Розныя. Is that because of the dark places focus on art? І гэта розныя, гэта самае, паэма, вершык ёсць. Розныя мастацкія рэчы, яны дазваляюць трапіць у оверлап. У гэтым ёсць іх агульная частка. То бабуля Сагі, блін, ну ты задаеш шмат пытанняў. Я тут яшчэ, у мяне іх і так ужо цэлая купа. Занадта рана знік. А дзе мы? Яны казалі пра бункер. Ну, там узгадваўся бункер, але я падумаў, што я неправільна нешта зразумеў, але гэта літаральна бункер. Запісы Брайант Фоллс. Цела зніклага маладога чалавека знойдзена ў затопленым бункеры. Мясцовая не чалавека, а дзяўчынкі. Мясцовая дзяўчынка Нора Хесберг, узрост 15, знікла у суботу апошняга тыдня, была знойдзена мёртвай у закрытым падземным бункеры каля Вальхалы, дома прастарэлых Вальхала ў Брайт Фоллс. Прычына смерці была вызначана як утапілася. Інцыдэнт здарыўся падчас сабрання маладых у бункеры. Нора была першая дакладзена спачатку Нору, як гэта? Было сказано, што Нора знікла, яе бацькі у нядзелю дакладзе, што яна знікла. Потым яны знайшлі сваю... Калі яны даведаліся, што іх дачка не была, так і не вярнулася домой у папярэднюю ноч. Блін, гэтая фраза, яе патрэбна было поўнасцю прачытаць, каб поўнасцю перакласці. Карацей, калі пасля таго, як яна не вярнулася дадому, яе бацькі даклалі аб гэтым у нядзелю. Яны патэлефанавалі ў паліцыю і атрымалі рэкамендацыю праверыць бункер з адных знаёмых ахвяры. Паліцыя адносіцца да гэтай трагедыі як да інцыдэнта. У нас поўны інвентар. Да халеры набояў, не халеры здароўя. Ну, па тыпу лячэння. Няма куды яго класці ўжо. Але без набояў мы дакладна нікога не заб'ем, таму лепей менш, больш набояў, менш здароўя. Дзяўчынка не чалавек запісалі, дык не так працуе. Тата Сагі, яна ж цёмная, значыць містер дзверы. Ну, так.
О, дзяўчынка. Fuck this place. Яке яе імя было? Это просто обрезок. А, не, пачакайце, мясцовая дзяўчынка Нора Хесберг. Узрост 15. Гэта не Логан. Нора, так, гэта не тая. Але зараз голас дзяўчынкі якраз такі голас Логан, і гэта вельмі злуе Сагу. Один, два, три. Бойся, апранула і жанчына. Ад калідораў, невядома, куды мы ідзем. 4. Все гэта калідоры выглядаюць бакавыя калідоры, яны выглядаюць аднолькава. 6. І Логан маладзей. Так. Але голос быў дакладна Логан, і Сага дакладна разумее, што гэта гісторыя спрабуе ўпісаць смерць Логан, ну, сюды. Это у нас что за переключальник такой? Не могу это... Я чую гуки, я не могу это переключать. О, бляха. Таму я не мог нічого зрабіць, тому що, блін, тут бойка потипу відбувається. Это я все еще не могу изменить. Так, одну стрелу мы вернули. Лечение мы себе сдобыть не можем, потому что места никак наводу близко нема. Запускаем этот бункер. О! Руховик. Пум. Оп. Працує так же само, як святло у Алана Вейка. Вона включила святло і змінила асяроддя. О, гэта падыдзе, нам падыдзе. Ідем далей. Алан Вейк прорывається. У Ірлапі ми можемо криху сутиканця з Аланом Вейком, які знаходяться у темному місці. Знову ми вернулися у початок. Та ж саме Нора Хесберг у бункері. Ну, логіка оверлапа у циклах. Тобто ми, ну, якби у спіралях, короче. Ми проходимо місце і повторяємо те ж саме. І то так же само повторяється те ж саме, тільки двері зачинені. Оп, готель. По краху он проявляется. Мне вельмі падабаецца гэты эффект накладвання рэальнага, ну, кіно на... Так, пачакайце-ка. Откуда ты доведался? Бойся, потонула женщина. Тупик. Але ми вийшли в інше місце. Не то, якое було. Так, почекайте-ка, порядок. Лічби. 4. Ми з 3 вийшли в 4. А, гэта 5. 4, 5. Протягиваем. Это то, куди нам потрібно.
Мы зноў у месцы падобным там, дзе быў рухавік. Locked. The key has to be nearby. Ключ ад гэтага. Давайте святло. Там болтарэз, нам вельмі патрэбны болтарэз. Так, у гэтай версіі болтарэза няма. Ключ павінен быць паблізу. Я вельмі жадаю болтарэз атрымаць. Ну гэта нічога, хутчэй за ўсё не падыдзе. Не, гэта не адчыніць. А дзе? Паблізу. Ну не ззаду дакладна, так? Ну значыць нам прыйдзецца ўсё ж такі ісці наперад, я так разумею. Проста я сумняваюся, што ў гэтай гульне можна не атрымаць гэты болтарэз. Бо болтарэз шмат дзе, а карацей, можна выкарыстаць, і гэта скароты. У тых месцах, дзе мы ўжо дагэтуль былі. Яшчэ адзін пераключальнік. І вось далей, напрыклад, каб дзверы адчыніць, мне патрэбна якраз такі болтарэз, якога няма. Які вось тут паблізу тут ляжыць. Ты дзверы зачынены. Добра, тут тады святло ўключаем. Зноў змянілася мясцовасць. Розныя накармліваюць нас рэсурсамі. Але ключа я тут не бачу. О, не, я знайшоў. І вось і ключ. Зараз тады тут святло пераключаем. Дзе тут? Вось он. Вяртаем цемру. І забіраем болтарэз. Добра было бы, калі прадметы, якія нам ужо не патрэбныя, ну, ось гэта, які мы можам выкарыстоўваць, каб яны проста прыбіраліся з гульні. Опа, ачыўка ЕГС. Дзякуй табе вялікі. І тут зноў цемру вяртаем. Таму што там ёсць дзверы, якія можна разрэзаць. Усё, з болтарэзам даволі шмат такіх месцаў. Бляха. Неблаго. Я магу? Вось мне цікава. Я не жадаю ліхтарык выкарыстоўваць, а флаераў мне не шкада. Так, я магу гэтае месца адчыняць проста флаерам аднім. Трэба на заметку сабе ўзяць, што можна так карыстацца ім. Ой, адразу ён знік. А, у нас, нарэшце вызвалілася месца трошкі, хоць трошкі. Так, а гэтае месца ідзе ўніз. Давайте. Болтарэз дакладна сюжэтная. Але яна выбіла нейкі праход новы. А, ну гэта тупік. Не, гэта не тупік. Як далёка... А, і гэта выхад назад. Усё, зразумеў. Добра, аглядаем спакойна гэтае месца, яно проста прывядзе нас па колу назад. Набояў столькі, што я не думаю, што гульня такая... Гульня ў пэўны момант павінна такая сказаць, ну, можа, табе ўжо хопіць. Можа, давай я табе інвентар пашыру, а? Бо ты нешта ўжо зусім ачмурэў. Добра. Так, гэта мы робім і болтарэзам зразаем. Арбалетам працягваем карыстацца актыўненька. У нас яшчэ набояў вось у гэту вінтоўку шмат. А, дарэчы,
Я таки кажу про винтовку, а я не зазірнуў у свой розум і не паглядзеў, у меня ж апгрейды з'явіліся на яе, хутчэй за ўсё, так? Які? А, тут месца яшчэ для 5-й зброі нейкай. Куды я там гэта ўсё пакладу? Вінтоўка. Калі трапляеш, хутчэй можна страляць. Калі ты спакойна стаіш, то ты ў рэжым фокусіроўкі трапляеш. Дае ідэальную трапнасць. Прыцягвае стрэлы да слабых месцаў ворагаў і робіць больш высокія пашкоджанні. І кулі праходзяць скрозь цемру ворагаў можна яшчэ. Я бы вось гэтыя кілшоты узяў, калі была бы магчымасць. Але ніякай магчымасці у мяне зараз няма. Я нават і блізка не збіраю. За Alan Wake я шмат гэтых словаў адчыняю і прасоўваюся. А вось за Сагу я неяк не хапаю амаль усяго там. Ось іх паляпшэнняў я нават і не атрымлю. Пры гэтым паляпшэнню я слабее, чым у Alan Wake. Так, зноў пачатак. Зноў Alan Wake. Нора. Ріп Нора. І газеткі няма ўжо. Трохі змененае месца. Усё больш затанулы бункер. Вода падымаецца. Трэба трапіць глыбей. Гэта месца было закрытае ў папярэдні раз. Зноў жа, рэсурсы мне не толькі патрэбны. Як бы я просто лутагоблін. Стрелы. Зноў пераключаемся на арбалет, бо страла гэта одна літаральна лішняя. Зноў гатэль. Але гэта голас не Томаса Зейна. Оп. А, гэта быў Тор. Я ў сэнсе гук Тора. Ага. Так. Я чую тебя. А где? Я конкретно про... Я там пачуў голос, калі раней быў Тора. Я яго не прызнаў, я падумаў, што гэта... Он просто сказал, я чамусьці падумаў, што гэта павінна быў Томас Зейн, але не, гэта голос Тора. І вось зараз... Уключыць святло, каб яго дасягнуць. А дзе святло ўключыць? О! А, гэта саскочыць уніз. Тут? Не, гэта нічога не дае. Тут ёсць месца невялічкі, куды можна забрацца. Мне падаецца, вада неяк важны элемент гэтага ўсяго. Дзе святло? А, вось тут, у цэнтры. Не працуем. А, ё-моё. You took Tor. I'm here to take him back. She's coming. So damn dark down here. Добре, зрозумів, нешта ёсць у вадзе. Под водою. Оп. Ну, все просто, короче, перебираемся просто по сухих местах. А я смогу так далеко туда пройти?
А, ось там бачу, ось там можна ховатися. Оп, ледь поспів. Ну я можу зараз туди проскочити. І ось ця темра, мені подається, оттулі воно і почне туди поливати, ні? Я правильно зрозумів логіку м'ясову. На, от не почав. Так, нам потрібно... Ось він рухавик літерально перед нами. Але я не ведаю, який бок нам істи. Там бачу платформу зліва. Давайте до її. Альбо... Уваход до рухавика зліва. Так, тоді вліво йдемо. Опа. Напереди не бачно ніякого безпечного місця. Може бути, воно там справа There є. must be a way to get the power back on. Ёсць. Добра. Толькі гэта нікуды не вядзе. Shit. Так. Там справа бачно, куди можна пробігти. Спробуємо. Есть? Лазим, проверяем далее. Я вообще еще не бачу, где я тут... А, вот снова уже у правый проход можно просунуться. Мне падаецца без розніцы, які бы бок мы пайшли, бы ўсё роўно прыйшлі ў одно і тое ж месца. Ну, яно то бачна, што яно кола, але мне падаецца, што тут няма ўвахода як бы як такавога. Мне патрэбна ўсё роўна поўнасцю 360 зарабіць. Оп. Вось 360 мы дабраліся да рухавіка. Выключенного рухавіка. А, там быў працуючы рухавік. Блин, не атрымаўся. Там быў працуючы рухавік, гэта не працуючы. Зараз нам патрэбна вярнуцца назад. І вось зараз мы можам уключыць святло. I'm not leaving you here, Tor. Я магу залезці назад. Hold on. Вось тут. А, бачу. Так, тут прохода няма. А я наверх могу пролезть, калі ласка? Так могу. Добро. Так. Каб трапіць назад. Нам патрэбна просто по прамой прабегчы. Гэта і зробім. Ёсць. Так, святло есть. Ён усё яшчэ пад вадою. You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Стовсоткову арена для бойки. Ты ввогуле збираешься помирать? Ау, лихарик не допомагає супроти этого. Ау. Що я повинен робити? Гуля? Сага, що робиш?
Так. Я не могу обирать зброю. Я зламав гульню. Я не могу, у меня не працуе выбор зброї. Мне кажется, потрібно проиграть, потому что я не помираю зараз даже. На вот. О, не, помираю. Мне подается, меня выбило. Не? Усё, мне подается, отремонтовался назад. Могу перезаряджаться. Зброю могу обирать, усё, на место. Я жив. Ау. Да и, Сага, что ты... Как бы за мне. Абсолютно на ровном месте. Абсолютно на ровном месте. У певний момент я не мог обрати ніякої ні зброї, ні холери. Так, Сага. Brought it back. Ну нічого. Я не зовсім зрозумів, у чим сенс бойки. Я набыццам би без оборони ніякої темри, але відчувається так, быццам би я коли її трапляю, і нічого не здарається. That did it. Може бути, я повинен добратися до ніякого місця повного. У попередній раз ось я був каля світла, і яна з'явилася. Я нечто повинен зробити, мне подается тут. Это не просто бойка, ну, з її. Потому что ей пофиг. Ну, ой, ау. А вы ей просто пофиг. Это не спыните ей, так? О, ну серйозно. Добереться? Добралася. Блин, один набрался. Я як не відчуваю, що я їй хоч щось роблю. Ну так, по відчуванню я на... Оу. Отшипися. Ау. Так. Ліхтарик перезарядить. Здоровье скористать. Есть. Стрельба. Ау. Нечто відчування, що я роблю нечто не так. Каб я нахисталася, ну нормально неяк по типу удар я відчував імпа. Просто бачно на ёй. Блін. Ау. Я зараз ще раз стрельну. Ну зараз я шкодую, що у мене лічення нема. Мат. Так, от їх ліпі ухилятися, чим використовувати. Ліхтарик свій. Так. Вы давайте. Так, ліпі ухилятися. О, зараз я бачу ефект. Але я в голову трапив. Тобі тільки в голову треба трапляти? Да чапіться! Ага. Я тільки зараз зрозумів, подається. Мені потрібно трапити її голову, і вона опускається на землю, і тільки тоді я їй можу наносити пошкодження. В этой фазе є. Так, давайте, вибухайте.
Усиление? Усиление? Есть. Да блин. Там я не баншу нахрен. И голова кистается так моцно, что там трампить это досягнение. Есть, подается. Только голова. Только голова працує. Забили. You again. The FBI. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Wake? Я зараз зрозумів. Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. Without the clicker. You can help. I must find it. I already have it. I can get it to you. But I have to understand. Did you write Logan into the story? I'm in danger. I need to get back. I'm writing a story. It's the only way. Then change the story. If this is the past, if this is you still in the dark place, then you can do that, right? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Я зрозумів. Logan is in the story. Зараз я I на. can get him to change it. I have the clicker. I'll make him change it now. He had no right to do this to Logan. To my family. Tor, Давайте, поки Лену не полетела наперед. Падзеі падзеі у Алана Вейка і ў Сагі Андерсон адбываюцца не проста з тайм па тыпу розніцы ў часе, нейкай зазорам у часе. Падзеі Алана адбываюцца ў іншым парадку ад падзеі Сагі. Разумееце? То бок Алан зараз набліжаецца да свайго вызвалення у пачатку гульні, а Сага, наадварот, як бы бачыць гісторыю Алана, яго вось гэтыя фразы, якія ён кідае, гэтыя фразы Алана у гэтым самым, гэта вось зараз якую фразу ён чуў, гэта Алан самы першы яго кантакт з Сагай. Вось зараз ён толькі адбыўся. Яны ўсе фразы адбываюцца ў адваротным парадку. І ў выніку атрымліваецца, што Алан Вейк як бы рухаецца назад у часе. Таму, і, дарэчы, я разумею, чаму кніга называецца «Вяртанне». Яно вяртанне не таму, што Алан вяртаецца, яно вяртанне ў парадке дзеянняў. Адваротны парадак дзеянняў адбываецца. І Сага зараз, наадварот, рухаецца наперад, і тут ужо блытаніна можа пачацца. Я не разумею, як гэта развяжацца, але я так разумею, Алан выбіраецца ў канцы сваіх падзей. То бок ён выбіраецца якраз такі на бераг. Але што далей адбываецца? Можа, яму ўжо ў гэты момант нельга... Ну, карацей, паглядзім. Угу. У Янус і Аянус? Я цябе не зразумеў. Ну, карацей, гэта вось у чым прыкалдася. Ну, я пра Януса, як богава Януса, я разумею. Як бы я просто не разумею пра У Януса і Аянуса. Я канкрэтна А і У не разумею в дистанцыі. Вось. І атрымліваецца, што гэта ў іншым парадку. Трэба, пераглядзець жа свае жа стрымы і пераглядзець парадак дзеянняў Алана Вейка і што ён казаў і што яму атрымліваецца супадаючая фраза гэтай самай. Ну, што яна яму казала, таму што яны прымаюць рашэнні на базе таго, што яны ведаюць яны не ведаюць у будучым альбо мінулым, яны проста паралельна як бы час ад часу кантакт атрымліваюць праз оверлап. are you okay? You took your sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? You're right. Sorry.
Thanks for helping out an old bastard like me. That's my job. Now, I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. And I got answers. Зараз. У Строканскіх у понеділок починається у суботу. Быў такі персонаж. Блін. Я такую чмуральную кнігу пропусціў. Я гэтую кнігу, гэтая кніга ляжала на працягу, можа, гадоў 50 у маёй цёткі у туалеце. Кожны раз, калі я да іх прыходзіў, я такі, крутая назва для кнігі. І я нешта пачынаў яе чытаць, але, як вы разумееце, гэта я праходжу ў госці да яе. Ну, прыходзіў да яе ў госці, і як бы чытаць яе, ну, доўга, яна, ну, там, нармальная такая па памерах кніга. Калі прыйду, прачытаю там старонку, я ўжо потым нахрен забуду, што там адбывалася, ну, і ў выніку, як бы, вельмі складана чытаць такім чынам кнігі, скажу вам, я не рэкамендую. Калі яны ў кагосьці там у туалеце ляжаць. Вось, але я вельмі крутую кнігу, атрымліваецца, прапусціў. Адзін і той жа чалавек, калі адзін з іх рухаўся ў адваротным напрамку па часе. Гэта крута. Я разумею, чаму Янус, таму што Янус гэта бог парталаў, ну, увогуле праходаў падарожжа у грэкаў, па-мойму, альбо ў рымлян, не памятаю каго. Карацей, сэнс такі, што ў яго звычайна паказвалі над праходам над дзвярыма, і з аднаго боку быў малады твар, а з іншага боку стары твар. І гэта быў двулікі бог такі, ну, вось такі цікавы персонаж, калі не ведаеце. Таму я разумею, як бы, пра Януса, і гэта лагічна, таму што вось гэта, як бы, ну, як бы, вось гэтая розніца ў часе, як бы, вельмі адлюстроўвае. Толькі я тады не зразумеў пра у Януса і а Януса, но зараз зразумела. Нішто сабе туалетная кніга, а чаму Рэна, я, блін, атрымліваецца, я прапусціў такое. Стругацкі, ну, у меня крутая цётка. Так, конец главы. Падсумаванне. Ну, я зараз спецыяльна, я думаў, што можа яшчэ працягнецца. Але ў нас атрымліваецца, ёсць разуменне крыху таго, што адбываецца. І ў гэтага ёсць парадак. Я баяўся, што ў гэтага няма ніякай прывязанасці да часу ўвогуле. І абсалютна абсурдная рэч адбываецца. Але зараз гэта мае больш сэнсу. Зараз з-за таго, што яна ідзе ў адваротным парадку, і як бы Алан Вейк вяртаецца ў мінулае наадварот з гэтым сваім парадкам дзеянняў. Добра. Давайте пачынаем наступную главу. Тут пытанне, за каго нам працягнуць гуляць. Я бы, можа быць, мы тады ўзялі 2 сегменты за Алана, але я зараз не ўпэўнены. Я бы, можа, ўзяў сегмент за Ксагу яшчэ адзін. Так. Праз мою сторону наконт наступных крокаў. Перад тым, як мы гэта зробім, давайте паглядзім яшчэ ў нас у нашыя справы. У нас шмат інфармацыі, і гэта ўсё, блин, не спалучаецца ўсё яшчэ. Зона навокал оверлапа заўсёды затопленая. Асаблівасць оверлапа заўсёды ёсць. У нас шмат фота, якія нікуды не ідуць. У тебе дзед не выратаваны. Ну, у сэнсе у сагі. Просто у Алана Вейка, падаецца, там усё ў парадку. Чакайце-ка, не, там нешта адбылося. У Алана Вейка нас раптоўна выкінула з падзеяў. Мы літаральна не зайшлі ў гэты самы, у Тауэр, парламент Тауэр. Мы былі перад уваходам, у нас просто гульня такая, ну давай зараз перайдзем в іншую рэальнасць. А я такі жадаў бы, як бы, і просто, ну, зайсці і паглядзець, што там будзе. Дзед. Трэба паразмаўляць. Lots for me to explain. But not here. The night's got ears. We can have our talk in your head. Oh. You have a room there, right? How do you know about that? I'm your grandfather. What don't I know? Ён ведае пра тое, што мы можам размаўляць проста літаральна ў розуме. Ён кажа, што небяспечна размаўляць проста так, уначы ёсць вушы. У Сагі ёсць здольнасць быццам бы чытаць думкі іншых людзей, але з яе ж сям'ёй гэта атрымліваецца неяк дзіўным чынам. Чакайце-ка, справы? У нас змяніліся справы?
История вось она. А, ну гэта у нас то, что мы не можем приклеить никуда. Так, давайте поразмаўляем з ім про нашу галаву. Про месца гэтае. You know about my mind place? How is that possible? We all have the power. Find the truth. Damn right I do. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it. You can fight it. Don't be the story. Make the story. It's true. I am a seer. I have a power. My mind place is more than I thought it was. This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? Так. Яе вось гэты розум дазваляе ёй бачыць па-за межамі вось гэтай перапісанай гісторыі, таму на яе гэта не ўплывае. Гэта лагічна. Блін, нас шмат там дадалося. Мой дзед. You said you were my grandfather. If that's true, why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that fucking father of yours didn't make things any easier. То тата. I know Freya is gone. So I need to apologize to you. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. It all matches. Thor and Odin are part of my family. Окей. Ці сапраўды яны частка яе сям'і, альбо гэта зноў жа гісторыя. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што гэта рэальнасць. Але сагу яны ўжо амаль пераканалі. Глядзіце, якая сямейныя адносіны. Тор гэта дзед яе. Так, вось гэта чэл, гэта яе дзед. У яе быў тата, па словах Одзіна, па словах Тора вельмі дрэнны чэл. Вось, але і ён сам па сабе не сахар і вельмі шмат чаго нагаварыў і зрабіў. За чаго яе маці, Фрэя, з'ехала ад іх, і ў выніку, ну, ўжо зараз ужо ў гэтым часе яе маці памёрла. Ну, мы не ведаем чаму. Вось, наконт маці. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was strong. Freya always thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. I wish she'd been more honest with me. At least towards the end. Яе маці хавала ад яе тое, што ў іх ёсць здольнасці ў сям'і, і знайшла тлумачэнне для сагі, быццам бы гэта яе, ну, такая проста вельмі крутая інтуіцыя. Вось, і сага ўспрымала гэта як рэальнасць. Пры гэтым, ну, скажем так, больше новай інфармацыі асабіста і няма. Пра тату, што пра тату вядома. Ён не жадае об этом узгадваць, аб таце яе. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps ahead. That's not how we work. There was trouble, and then he was gone. I didn't handle it well.
Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. Але гэта ўсё яшчэ не ўся інфармацыя. Мы не ведаем, хто гэта. To save my daughter. An amp. Get your guitar roaring and your drums crashing. Blow reality's eardrums. Just the light switch isn't enough. It's Tom's story we're dealing with, so he's gotta be the one to rewrite it. After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby. I can't use the clicker without Wake. Tom. Meaning Wake. He needs to rewrite the story first. I can't stop the horror story without him. Окей. У нас шмат новой інфармації. Давайте выкладывать все по крыху. Давайте пакуль не гэтую справу, а ту, якая зачыняецца. Браты Андерсоны. Вось з ёй у нас усё. Это фініш. Wake wrote Logan into the story. He had no right to use her like this. There is still time to make him fix it. I won't give him a choice. Так, я написаў Логан у гісторыю, мы гэта разабраліся. Тут. Вымысел і праўда, Тор. Тора і майго таты былі праблемы, была праблема. Фрэя забрала мяне адтуль пасля гэтага. І гэта пытанне, чаму мама пакінула? Вось гэта. Канфлікт. У ўсіх Андерсонаў ёсць сілы. Маці ніколі мне об этом не казала, тому што яна думала, што яны былі небяспечныя, жадала, каб я жыла нармальным жыццём. Размовы у гэтым месцы, вось. Сюды. Тора. Маці думала, што сілы Тора занадта, з'яўляюцца небяспечнымі. Не жадала, каб я была блізка. Гэта часткова чаму яна пакінула. The way Tor behaved? I'm surprised my mom hung around for as long as she did. Тор дрэнны тата. Але ён жа об этом шкадуе. Так. Баланс розуму. Не нейкая ментальная тэхніка. Яна дазваляе мне проста залазіць, дазваляе літаральна залазіць у головы іншых людзей. Бачыць праўду. Tor and Odin can actually speak with me in my mind place. Thanks to their own powers. Тор і Одін разумеюць сапраўдную прыроду месца. Ёсць, гэта мы таксама. Гэта павінен быць ужо апошні. Там яшчэ ёсць. Наша сям'я не... Гісторыя Вейка не абмяжоўвае нашу сям'ю. Андерсоны могуць бачыць скрозь гісторыю. Так. Ось гэты кавалак. Tor and Odin are my relatives. The evidence fits with what I know is true. It's a lot to process. Добра. І гісторыя зараз. Толькі з-за таго, што Вейк напісаў гэту гісторыю, толькі Вейк можа яе змяняць. Як спыніць гісторыю? Вось. Wake needs to be the one to rewrite the ending. Толькі Вейк можа змяняць гісторыю, і не тое, каб шмат часу засталося. Патрэбны клікер, каб гэтую змену зрабіць перманентнай, зафіксировать яе. Клікер працуе як узмацнитель. Ён можа узмацняць рэальнасць, змяняе эфекты мастацтва. То бок мастацтва дадае нейкі кавалак, і клікер дадае, узмацняе яго. Так, вось яно пра клікера інфармацыя. Сям'я Андерсонаў імунная да эфектаў гісторыі, таму што ў нас ёсць сіла фамільная. Так.
Ці зміняться мої успаміни? Ось отсюди пойде. The story doesn't affect me like it does other people. Because of who I am. Because of my family. Так, ну все, в принципі, складається доволі файно. Є ще що-небудь? Дякую Thanks for велике. telling me this, Tor. I need to go find Wake. To stop this. The old gods of Asgard will be ready to help. Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember, your daughter is alive. Just kept from you by this bullshit horror story. I needed to hear that. Добре. Thanks, Grandpa. Ведь що, ми зараз зазирнемо у Дом престарілих? Don't worry about me, kiddo. I'll drag my sorry ass over to Odin. A few shots of the Andersons' finest will fix us both up. Да хопить бухать уже, діди. See you soon, Saga. Так, давайте The отчиним FBC там. is holding Wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have Wake and I have the clicker. We have Yeah. to work together to stop this. Яна пропонує... Casey. Do you read me, Casey? Damn it. От Where Кейсі are you, нічого не Casey? чуйно. He better be okay. Яна ожидає вернутися зараз у Focus, гэта Saga. саме. Get to the station. To Wake. Яна зараз ожидає вернутися на станцію і порозмовляти з шерифом. Ну, короче, не шерифом, а вернуться на станцию, потому что бюро контроля зараз находится там, на станции с Wonderful performance this afternoon. Аланом Вейком. You're always calling him a crazy Finn. I respect the art, Norman. Так. Усё развалено, але я не поводжу себе так, быццам бы усё ў парадку. Давайте. В машину мы зараз садиться не будем. Тым больш, што нам патрэбна вярнуцца даволі далёка назад. Тут у нас, в прынцыпе, ўсё праверана ўжо, але я жадаю праверыць, як, ну, тут жыхары гэтага дома прастарэлых. Той жа Аце, што ён скажа. Да рэчы, гэтых самых стрэл няма. Не магу перазаряджаць нават. Опа. Чел з радыё. У парадку яго, нічога не адбываецца. Праверым Одина. Один? Усё в парадку. Точнее, я так думаю, што гульня разлічвае, што я ўжо пайду просто адсюль. Але я буду настырным. Hello? Не, без разницы. Аці? Аці невядома дзе. Ну, сюды нам нельга. Усё яшчэ зачынена. Ладно. Ідзем тады адсюль. Ну, на мапе, дарэчы, нейкіх новых месцаў і не адзначана. У Аці быццам бы адзначана... А, ну там траўмапад. Давайте яго забяром. Ось. У нас трошки вызвалілася месца. Я вельмі актыўна стрэламі пакарыстаўся, і мне падаецца... Ну так, вызваліў месца сабе. Але было бы самае ідэальнае, гэта знайсці сабе гэты... нейкае паляпшэнне, якое павялічыць мой інвентар. Праблема у меня з ім. Так, што я жадаю, што я жадаю? Можна ў цэнтр той схадзіць? Не, ў цэнтры там, па-моему, мне падаецца, ўжо нічога няма. Тады мы пойдзем, давайте праз задні дворык. Так, выйдзем вось адсюль і пойдзем абыдзем вось гэту заднюю частку, якую я так і не агледзеў. Таму што, ну, там шмат і... Ну, нахрен гэта было тады. Тым больш, што я баяўся, што у... Ну, будынак я не зайду. Лісток. Лямпа Сінтіі. Чытаем. Калі Сінтія Вівер была унізе на сняданку, Роза... І далей, выпраўленая частка. Роза пранікла ў яе пакоі. З усімі лямпамі ў пакоі яе заняло час, каб знайсці тую, на якой быў анёл.
На шчасце, мара, якую даслаў ёй Алан, быў вельмі дакладная. Роза была ўпэўнена, што Сіндзія не будзе, ну, не будзе праблема, што Сінці згубіць одну лямпу, а у яе было так шмат. Сёння Роза пакладзе лямпу у скрыню для абутку і дасць ёй патануць у пруду, у садзе. Это тое, чаго жадаў Алан. Это тое, як яна магла дапамагчы яму. Яна думала, што нават думка аб гэтым прымусіла яе цела пайсці дрыжыкамі. Глядзіце, атрымліваецца, Алан Вейк перапісаў гісторыю, і ён адправіў сабе гэтую лямпачку і пакінуў. Але калі ён рухаецца ў адваротным парадку, калі Алан рухаецца ў адваротным парадку, і падзеі для яго ідуць у адваротным парадку, то атрымліваецца, ён перапісаў гісторыю, каб яна адправіла яму вось гэтую лямпачку, яму ў мінулае яго. Ну і тады лагічна, тады калі мы будзем маляваць падзеі па парадку спачатку ў парадках сагі, а потым у парадках Алана Вейка, гэта будзе мець сэнс? А не, пачакайце-ка, яна павінна была тады пакласці яго занадта позна. Таму цёмнае месца ўсё яшчэ гуляе свае гульні з скокамі па часе. То бок гэта падзея адбылася, ну гэта падзея, каб лямпачка апынулася ў цёмным сусвеце, гэта павінна было адбыцца раней. Але раней для цёмнага месца гэта вельмі дзіўна. Тым больш, з іншага боку, Алан Вейк толькі зараз пачаў разумець, што падзеі адбываюцца, можа таму Алан Вейк перастаў губляць памяць? Таму што ён абышоў правілы цёмнага месца, якая здзірае яго памяць, таму што ён не ідзе у будучыню, ён ідзе ў мінулае, і таму цёмнае месца не можа ўплываць на яго. Можа, у гэтым яго трук і быў, хітрык, які ён прыдумаў. Так, Сінція ведала, што лямпы не хапае самага першага моманту, як яна зайшла назад у яе пакой. Гэта вельмі засмучыла яе. Яна належала, гэта была лямпа Тома. Адна з некалькіх рэчаў, якія нагадвалі ёй аб ім. Яна даўно не працавала, таму што дрот быў адрэзаны і пераключальнік знік, але былі іншыя сродкі святла, якія мы не можам пабачыць. Так. Небачнае святло лямпы з анёлам, якая атрымала Сінція. Ага, і гэта тое, што трымала Сінцію усе гэтыя гады. Са слёзамі на вачах яна не бачыла ценяў, якія пачалі збірацца ў кутах яе пакоя. Окей. У выніку гэтае дзеянне дзеянне Алана прывяло да таго, што хоць і лямпа трапіла да яго, але гэта прымусіла Розу, гэта прымусіла ляснуцца Вівер. Ну і вось, я зараз магу гэтым праразаць сабе шляхі, куды я раней не мог. Так, давайте перезарадзімся, у нас тут набояў хапае. Так, тут перезарадзімся, у нас толькі одна страла засталася. Добра, месца ў інвентары такім чынам трошкі вызвалілася. Можна, дарэчы, яшчэ і пісталетам пакарыстацца. Траўмапад гэта выкарыстаць. Болесуцішальныя. Ёсць. Добра. Што я магу яшчэ пакарыстацца? Будзем дробавіком карыстацца. У ідэале добра агледзець гэтае месца, каб знайсці любыя прыкметы гэтых самых паляпшэнняў. Нам патрэбна паляпшэнне і шмат. У нас вельмі сага не развітая, карацей. Вершик? Не, тут. Листочек.
А зараз прайшло ўжо больш за 3 гадзіны стрыма, але зноў жа сёння выходны, я таму яшчэ трошкі пасяджу, я думаю. Прыкладна, можа, хвілінак яшчэ 15-20, потым уже пайду па сваіх справах. Я думаю, мы за гэты час прыкладна... Мы да станцыі не дойдзем, я думаю, мы за 20 хвілін агледзім вось гэтую прыкладную тэрыторыю, я спадзяюся, я там дзесьці знайду захаванне. Спадзяюся. Тым больш, што да захавання даволі... Ну, альбо у гэты самай тупаць у маёнтак, альбо яшчэ як, невядома. Давайте лісточак гэта прачытаем. Старонка манускрипта. Непрачытаная. Роза у ноч бінга. Кожны вечар быў вечар бінга у Вальгале. Так, кожны раз Роза малявала шар. Так. Выцягвала шар з клеткі і называла нумар. І хтосьці з мясцовых выклікаў бінга. Неважна, што было ў іх на картках. Некаторыя з іх сядзелі моўчкі. Іх карткі напоўненыя, ніколі не кажучы. Некаторыя спрабавалі скрасці шар ад яе. Нічога цікавага я пакуль. Так. Это быццам бы было кіраваць групай катоў. Роза была не супраць. Яны ёй падабаліся каты. Яна ведала, што яна знаходзіцца там, дзе ёй патрэбна быць. З яе маленькімі вікінгамі. Чакаючы, што прыйдзе герой, і гэта выпраўлена, дадана Аланам Вейкам яшчэ радок. Чакаючы героя. Сёння жыхары былі неспакойныя, больш, чым звычайна. Аці апранаў... Што там? Coveralls again. Ён апранаў рэчы Блюма? Што такое Coveralls, я не ведаю. Тор стаяў каля тэлефона, занадта позна. Роза бачыла молат у яго ў руцэ. Ліхтары у начы ў садзе пачалі зіхацець. Час набліжаўся. Ну, окей, гэта падзея вось літаральна перад намі, які ў нас ужо адбыліся. В прынцыпе, можна было бы і мы маглі сюды, ну, гэтую частку можна трапіць раней, і мы маглі бы проста раней сюды падысці. Што гэта у нас? Ключик. Ага, тут дзесьці знаходзіцца якраз такі... Могу падняцца тут? Не магу падняцца тут. Ад яго павінна падысці, так? Ключик. Ну... Ты не можаш скавацца ад дрэваў, мы паўсюль. Ну... В прынцыпе, окей. Тут дрэва. Опа. А куды ты вядзеш яшчэ? Гэта па тыпу я павінен быў сачыць за імі. Усімі. І нейкім чынам здагадацца, што ён там унізе. Мне проста пашчасціла, я зараз сабе столькі часу сэканоміў. Там ключик это знайсці было праблемай. Ось той домик, я думаю, у гэтым доміку якраз таки можна будзе захавацца, але да яго яшчэ трэба дайсці трошкі. Я глядзець тэрыторыю навокал. Там люди ходзяць, ворагі ў сэнсе. І...
Этот домик докладно буде з хованкою. Ми зараз його запустимо. І там буде світло. Так? Там же буде світло? Де там уваход? Оп. Ми заховалися. Зараз оглядаємо ще ось цей кавалок землі, який у нас темний, якраз таки, про який я показував раніше, і будемо вернемося сюди, заховаємося потім і вийдемо. Але у нас є можливість зараз може знайти нечто корисне, ніякі поліпшення знову для себе. Вовк. Добре. І там ворог ще. Я бачу тебе там, мужик. Ау, вовк. Ау. Вас шмат? Да блин. Вы ж хуткие, вы повсюду. Да блин. Хотя бы одного позбавиться. Да блин. Отчепитесь. Так, одного позбавились. Волк. Я чую волка. І усе ще перезаряджаюся, а? Добре. Вовк. Упс. Так. Ліхтарика мені трошки шкода на його. Я можу його застанити і стрельнути тоді вельми просто, але... Блін. Вовк. Это ты там? Блядь, это он был. Еще живы? Еще живы. Нарешті. -1. І другий вовк. Я-то думаю, чому він так шмат? Ну, в сенсі, чому він так активно атакував, але я насамперед їх просто до холери этих волков. Так. Давай. О, добре, стрел. Ух. Не холери ворогов набегло. Я там скаржився, що у мене набою до холери, так? Скончилися зараз набої у арбалеті, у стрельбі. І, в принципі, зосталося тільки зараз дробовиком і пістолетом будемо користатися. Дробовик крутая штука, тому на його зараз повністю перейдемо. Так, є ще однакі. Але ми ведаємо вже, де хованки гэтых культистів, тому це не проблема. Another one of those cult boxes. Another cult stash. І чомусь ця лямпочка. Чому лямпочка на ньому? Код повинен. Лямпочка, я зрозумів, у символі. Так. Символь два двукутника у боки. Чому стрелка униз? Але ні холера нема. Може назад наоборот потепена? Ага, за мною. Два у боки, уліво-вправо, два униз, які глядять. І 1 на 1. Добре. У боки, униз і 1 на 1. Зверху і знизу. У боки. 2 униз. И 1 на 1 сверху. Ось это. Ось так, есть. Добре. Набої з'явилися. І знову місце забило все.
Ну, амаль. До речі, можна... Угу, вибуховка є. Так. Все, ще час трохи. Есть. Перетягуємо. 5 месцах это. І я давно не бачив ланчбокси з кейсі. Вельми давно. Я не веду нахрен, де вони можуть бути. О, сторонка. Каскеллы прорываются у лабораторию FBC. Ну, бюро контролю. А вось гэта дрэнна. Читаем. Калі дзяржава закрыла тэрыторыю навокал Колдеранд Лейк і падбудавала там сваю лабараторыю, Ілма Каскела ведаў, што яны ведаюць штосьці. Разам з сваім братам яны адчувалі сябе абавязанымі, каб зазірнуць. Федэральнае бюро кантролю, абарона федэральнага бюро кантролю было жартам. Ну, было вельмі простым. Каскела проста зайшлі, дастаўляючы каву. Вярнуўшыся ў вонтары, яны высыпалі цэлую купу файлаў, якія яны схапілі сабой. Федэральнае бюро кантролю даследавала нешта ў возеры, штосьці, што яны называлі теням. Усе, хто ўвайшлі ў возера, вярнуліся як монстры. Хартман сышоў у возера. Ён вярнуўся назад вельмі дрэнным. FBC схапіла яго, дапытала яго. Заснавана на яго фразах Барбара Ягер Барбара Ягер знікла ў возеры ў 60-х. І яна вярнулася зноў назад вельмі дрэнна. Ну, яна вярнулася дрэнна. Асвяжоўваць не будзем? У сэнсе, што? Што дакладна? Так, пісьменнік Алан Вейк знік у возеры. Ён сустрэўся з Ягерам. З Ягер. Упіхнуў нейкае магічна. Так, Ягер, гэта жанчына. Зразумеў. Цёмная жанчына з першай часткі, гэта дакладна жонка Тома Зейна. І таксама як ведьма возера. Так. Ён сустрэўся з Ягер. Узяў нейкі таямнічы пераключальнік святла ў дзюрку і грудзіне, пераключыў яго і пазбавіўся ад яе. Калі б Вейк вярнуўся бы назад, ён абавязкова бы стаў дрэнным таксама. Ну, яны не дрэнным, у сэнсе, яны забраных называюць. Лучараў даклані, калі ласка, на конт асвяжоўваць, мне цікава, і я не разумею, пра што гаворка. Так. О, я чую яшчэ врагаў. Станцыя Рейджа на Брайтфол. Так, у меня дробовик толькі. В основном. Так. Оп. Не самая зручная яе выбуховка, але хоць якая. Асвяжоўваць не будзе. А, ваўкоў! Блін, нам жа скуры патрэбныя, вы бачыце. Я нешта забыўся, трэба бегчы за імі. Так, дробавік добра працуе. Адзінае, што выбухоўка, блін, яна моцная. Калі б яе яшчэ не патрэбна было страляць па ёй кожны раз, калі ты яе ўжо закінуў. Так, нататка яшчэ. Што гэта? Быццам бы Санта лезе кудысьці, чырвона і падкрэслена, дымаход. Санта дымаход. Тады домик гэта, мне патрэбна ў гэты домик і дымаход знайсці, так? Комін там павінен быць. Ось оно, там комін ёсць. Ну, карацей, тады да яго, да коміна. Пусці мяне. Я могу забрацца, калі ласка?
Это ближайший комін, який я могу тут побачити. Я ж сподіваюся, мені не потрібно халяра веде, куди припертися в гэты комін. Правильно? Яно ж повинно бути все поблизу. Так, это я могу отверткой хутчэй за ўсё зняць. Another run. Блин. Упс, я випадково розогнався і вибив двері. Блин, отвертка. Я зараз спробую згадати, якое это мне слово подказывали. Шрубовка, не? Нечто такое. Я не могу, ни дрена его запоминаю. Так. Банкер Вудс, Боут-Ярд. Там яшчэ одна такая место тестов есть недалеко. Так, вершик мы разгадаем трошки пазней. Зараз оглядим полностью дом. О, олень. Нам застался один олень. Hello, dear. Цікаво, что будет, коли я их усіх знайду? Потому что литерально один застался. Я уже вельми близко. Накладно один, правильно? Олень. Скажи ко мне. Сколько его засталося? Сколько мне жизни засталося? Один застался. Ну, тут ванная и не холеры. Чекайте-ка, комин. Тут же повинен быть комин, правильно? Комин. Там докладно показано был комин на малюнку. Я ж не зрозумів. Верш. Дзіцю патрэбна з яго маці, каб ён быў у бяспецы, і дом, ну, ўсё, дзяўчыне патрэбна маці, каб яны былі у бяспецы, і дом, якіх месца, дзе яны могуць схавацца. Будзе непрыемная адчука, і гэта ўсё. Блін, шкада будзе. Таму што па-за межамі... Так, because outside the monster room... Потому что звонку ходят монстры и навокал и проследуют, коли яны звонять у твой дверный звонок. Не кричи, не кажи им сысти, дай им того, ну, это частунок и молися. Яны не знесуть твой дом до заснавання. Дать монстру под частунок. Давайте... Монстр... У меня падаецца ўсе лялькі на гэта ёсць. Маці дома монстры атрымліваюць не тое. Так, маці яму патрэбна дзіцё. Ось. Ось. Ступало. Нехта патэлефанаваў у дзверы. Патэлефанаваў, у сэнсе, пазваніў. Патэлефанаваць у дверах, гэта не галера сабе. Так. Што, хтосьці зайшоў, я бачу сляды, яны ідуць наверх. Чую гукі. Заходзіць у ванну. І што потым? І ўсё? А сляды ідуць далей у ложак. Мы можам яго скарыстаць, але ён нам не патрэбны. Яшчэ адзін, які абароніць нас ад смерці. Это пра час кармлення каточкаў, ну так. Тут усе вершы пра каточкаў. Не, ладно, не ўсе. Глядзім на мапу. Няўжо я... я ж не знайшоў яе ўваходу ў гэты. Чакайце, лісток там прапусціў? Там яшчэ старонка была, якую я не заўважыў. У тым месцы, дзе захаванне знаходзіцца. Так, яшчэ ключ ад гэтай хованкі і ідзем захоўвацца.
Комін, так? Де ще комін може бути? Може бути звонку? Просто мені, типу, потрібно дом обійти, не в дом зайти, а звонку побити. Пішли шукати. Опа, за коміном літерально був ключик. Цудовно. Так, под Захарас трошки на лестнице. Так, ну у нас ж по сюжеті що атрымліваецца? У нас зараз Санга. Калі Санга ідзе ў будучыню, то зараз яна можа знайсці Алана Вейка, які ўжо як бы выбраўся. А ё-моё. Можа на вам? Да блин. Где-то там. Мимо. Да блин, ты задёбал хутки? Забіў нарэшце. Так, ліхтара няма. Гэтага няма. Пісталеце таксама патроны скончуюцца. Ну, у прынцыпе. Ну, хоць неяк. Ракета, што? Гэта нейкія асаблівыя штукі. Я думаў, гэта звычайныя па тыпу флаеры, але там рокет-флаер, яны пашкоджанні наносяць. Один раз стрэл, які наносіць пашкоджанне на вялікай тэрыторыі. Давайте я сабе у хуткі слот нейкі, вось замест выбухоўкі. У нас выбухоўка якраз скончылася. Трэба будзе скарыстацца на групу ворагаў. Таму што, па-першае, яны месца займаюць, па-другое, вельмі эфектыўна можна лёгка пазбавіцца ад вялікай групы ворагаў. Это будзе круто. Блин, месца скончылася. І куды мне? Светлашумовую гэтую можа вы... Не, давайте флаер гэтыя. Дзе яго пазбавімся? Мне 3 слоты заняты толькі вось гэтымі новымі моцнымі штукамі. Мне спатрэбілася бясконцая колькасць часу, каб зразумець, што падказка не з'яўляецца задніцай Санты. Навошта мы робім гэта ўсё так складана? Можна атрымаць проста сраныя нармальныя ключы. Ну, я іх, у прынцыпе, разумею. Расследование? Чакайце-ка, чаму у мяне там investigation значено? Што я там не расследаваў? Я бяру зараз, уже будем пакрыху скончваць, я зараз здабываю апошнія рэчы і іду захоўвацца. Трэба ўжо, як бы хоць сёння і выходныя, але і свае планы яшчэ былі. Расследаванне было звонку альбо ўнутры? Не зразумеў. Можа быць, увогуле наверсе там. Не, гэта... О, камп'ютар. Кіраванне вашымі станцыямі. Мне стало вядома, што абодва з вас пакінулі вашыя пасты некалькі разоў, пакуль вы былі на варце, каб ашвэндацца па горадзе па сваіх асабістых справах. Гэта непрыемна. Вы павінны следаваць строгім пратаколам FBC. Наконт звязаным протокола конфиденциальности FBC. І як ваш галоўны, я адказны за вашыя паводзіны на працягу ўсяго часу. Калі вы знаходзіце вашу працу сумнай,
вельмі дрэнна. Вы павінны выконваць свае ролі і абавязкі, як я іх бачу, і як таго патрабуе праект. Я змяняю ваши посты. Я буду назирать за тэрыторыяй Уотері, потому что зараз на ім знаходзіцца найбольшая колькасць зон для праверкі. Кабінка рейнджера будзе моей базой аперацыі. Вега, ты пераходзіш на Колдрон Лейк, на станцию Колдрон Лейк. Майкл, ты застаешься на Брайт Фоллс. Я не ожидаю чуть нейкіх этих самых... Як это? Забыўся карацей выбачэнняў. Але не бачу... Так. Але мне патрэбна, каб вы выканалі гэтыя загады. Доктор Юджин Кэмпбелл. Галоўны дэпартамент параэфектыўнае даследавання. Доктор Кэмпбелл разумеў і прынята і зразумела. Гэта зразумела нам абоду, мне і Майклу. Так, я сапраўды не швендаўся, як вы кажаце, але мяне напала нейкая дзікая жывёла тут у лесе, і Майкл дапамог мне атрымаць медычную дапамогу ў горадзе. Вы павінны зразумець, вы ўжо павінны былі бы ведаць аб гэтым, калі бы вы чыталі вашыя паведамленні, вядома. У любым выпадку загады прыняты. Вега дапаможнік даследавання. Я так разумею, гэта і было яно, так? Не, гэта не яно. Гэта ўсё яшчэ нешта па тыпу... Што я павінен тут пабачыць? Я павінен гэту штуку сабраць. Усё. Я проста прачытаў яе, наблізіў, там не пабачыў, што я магу яшчэ і забраць гэта як нататку сабе. Добра. Блин, і там я манускрипту там забыўся доміку. Трэба назад вярнуцца. Добра. Мне падаецца, зараз, калі накласці тое, што кажаш Сага і Вейк, у сваіх там сітуацыях і з іх абрыўкамі інфармацыі, можна неблагі такі малюнак скласці ўжо. Падаецца, у нас даволі шмат інфармацыі, проста яе патрэбна спалучаць у вельмі розных момантах гульні. Добра, што гульня вельмі акцэнтуе, калі важны момант. Вось гэтая сцэна, напрыклад. Разумовы з Аланом Вейкам, ты ўжо ведаеш, што яны будуць, што яны нешта спрабуюць табе распавесці, проста сваім чынам. Так. Давайте апошнюю сторонку, якую мы тут нам адзначыла, але я не пабачыў яе. Дзе яна? Дзе яна? Яна ж адзначана на мапе. Вось яна на падлозе. Так, Брайт Фоллс. Што з ёй? Брайт Фоллс, чытаць. 81-й кожнагодны Дірфест быў амаль за рогам. Усе у Брайт Фоллс яго чакалі. Ужо былі павешаны баннеры, прыгатаваны пірагі, праданы маскі аленяў. Брайт Фоллс трапіў у топ-100 амерыканскіх маленькіх гарадкоў за свой сціплы вясковы шарм. Горад чакаў шмат турыстаў у гэтым годзе. Гэта было пачакайце, гэта дадатак. Алан Вейк чамусьці дадаў шмат турыстаў у гэтым годзе. Цікава чаму. Але над падрыхтоўкай да Дірфеста вісеў цень. Прагнозы прадказвалі дождж. Напужаныя галасы казалі пра больш забойстваў. Паліцыя была у трывоге. Шэрыф Брейкер адправіў сваіх дапаможнікаў патруляваць вуліцы ўначы. Брайт Фоллс для Брайт Фоллс нічога дзіўнага, быў прызвычайны да дзіўных здарэнняў. Але адмяніць Дірфест гэта
было па-за межамі. Ну, гэта немагчыма было. Мясцовыя былі сумнымі. Іх чаканне было змяшана з жахам. Людзі мелі кашмары ўначы. Святло падавалася больш слабым. Наплываючая вада наступала на горад, і цемры і цені выходзілі з яе, як выцякалі з яе. Ось такая вось падрыхтовачка ў іх. Давайте захоўваемся яшчэ раз. Раз уж такія мы тут. Добра. На гэтым я буду скончваць. У нас вельмі гіганцкі прагрэс сёння, насамрэч, ну, такое сюжэтна накідалі нам з Аланом Вейкам, і для мяне вось гэта паразуменне адваротнага парадку, як мінімум размовы сагі з Аланом Вейкам, гэта ўжо очмурэнна. Я буду вас перадаваць далей, зараз паглядзім, хто у нас чым займаецца. Заўтра у нас гульня з галасавання Oxygen Not Included. Паспрабуем зрабіць новую калонію у ледзяной біёме і паглядзім, як у мяне гэта атрымаецца. Можа, ні халеры не атрымаецца. Хто у нас чым займаецца? Я бачу Рудзі і бачу Ліл Зорку. Давайте сёння да Рудзі. Ён гуляе каманду з Origins. Перадам вас да яго. Жадаю вам добрага дня.